Вітаю усіх, зараз почнемо. Я ще момент. Вітаю усіх, вітаю Гомзик. Так, давайте сьогодні трошки наганяем, что у нас увогуле адбываецца. Завтра мы будем гуляць у тое, што трапіць у топ-1, то бок сёння рулеткі не будзе. Сёння мы гуляем, сёння у нас чацвер, мы сёння гуляем у Йорк Іо. Йорк Іо гэта адна з гулін з нашага спіса галасавання. Выпала яна учора. Яна не... Я паспрабаваў, я толькі трохі туторыял прайшоў і пару дзён літаральна закрыў, скажем так, это Tower Defense. Даволі класічны Tower Defense. Вось, але адначасова не класічны. Я не ведаю, як яго падлумачыць, яна даволі дзіўная. Вось. Адразу скажу, што я гуляю у браузере, то бок гэта літаральная версія онлайн, яе можаце зайсці самі, яна так і будзе Йорк Іо. Вось, я, наколькі я разумею, ад версіі Steam яна адрозніваецца нічым, як мінімум... Блін, у меня кот краце рэчы, я таму не пачынаю, дайце момант. Яшчэ адну цацку сабе знайшоў, адабраў. Дык вось. Што за гульня? Усё, не, будзе карацей, яго будзе ўвесь стрым насіць, падаецца, мне супакоіцца. Дык вось, Йорк Іо, з таго, што я паспрабаваў, гэта такое вельмі мінімалістычнае сумяшчэнне жанраў Tower Defense і Factorio. Яно мінімалістычнае, таму што гэта не Factorio. Калі вам вельмі падабаецца Factorio, гэта не Factorio, але вам патрэбна рабіць тут ланцужкі вырабу, звязваць іх з прадукцыяй, на выхадзе атрымліваць што-небудзь яшчэ і гэта перадаваць далей у вашыя вежы, якія будуць вам абараняць. Вось, у выніку вы як бы будуецеся, у вас ёсць база, вы самі абіраеце сабе месца, у вас рандомна згенераваная мапа, справа знізу мінімапа, каб вы разумелі, яна здаравенная. Вось, і па сутнасці мы павінны зрабіць нейкую... Зараз Густав выйшаў са стрыму. Не, я просто папярэджваю чаканне. Ведаю, што гэта не Factorio, але я заўжды цікаўлюся механікамі, як у Factorio. Яна... Зараз усё будзе бачна. То бок, ну, яна мінімалістычная, яна спрошчаная версія вельмі. Вось. Я яшчэ дадаў сабе нейкую штуку по тыпу як статыстыку. Это розныя фільтры. Ладно. Так. Першае, з чаго мы пачынаем, гэта нам патрэбна пабудаваць базу. Для пабудовы базы нам для эфектыўнай нашай базы спатрэбіцца адначасова бясконца далёка мы цягнуць транспартную сетку мы не зможам, таму зараз давайте я паставлю дзе заўгодна, прайграем ды прайграем, так? Вось, дзесьці ў канцэнтрат... Блін, гэта я дрэннавата паставіў. Так-то, ладно. Ставім на паузу пакуль. Першыя зомбі прыбудуць праз 1,5 хвіліны, я пакуль на паузу ўсё пастаўлю. Каб нам падрыхтавацца. Нам спатрэбіцца у першую чаргу крышталікі, за якія мы набываем усе апгрейды і будуем будынкі, так? Міндастры. Ну я не ведаю, я ў міндастры не гуляў. Вось. Бярэм крышталікі, ёсць яны, так? І гэта я туторыял літаральна прайшоў, вельмі базава і мяне зацікавіў. Ну, то есть, то бок неблага тут ёсць рэчы. Так, нам спатрэбіцца здабыча жалеза, і на большае у нас пакуль не хапае. Чакаем, пакуль нам гэтыя руднічкі навокал здабудуць трохі крышталікаў. Крышталікі наш асноўны рэсурс. Бачыце, яны пайшлі. Зараз нават жалеза пачало здабывацца, але яно здабываецца ў нікуды, яно проста ў пустэчу выкідваецца, таму што няма куды яго перадаць. Мы зараз гэта ўсё крышталікам нам надаюць. Так. Нам патрэбна 90 крышталікаў, добра. Да зомбі засталося менш за 1,5 хвілін, так, хвіліна 20. Гульня простенькая, але яна, я так разумею, самае асноўнае, што будзе цікава потым, то бок на пачатковых этапах усё проста, а потым вы павінны арганізаваць лагістыку, ну, па сутнасці. Таму што дыстанцыя, так, гэта не тое, трэба рабіць гэтыя самыя ядра. Ядра гатовы, пайшлі. У нас не хапае на нашыя гарматы. Ось, гарматы нашы будзе самая базавая, самы першы спосаб. Як вы бачыце, тут не той, каб шмат будынкаў. Гэта ўсе будынкі, наколькі я разумею.
Вось. Але з-за таго, што нам прыйдзецца... Вось так. Добра. Хаця бы адна будзе. А то зараз зомбі прыбудуць і нам кабзда. Давай. Бачыце, карацей, вось зараз магу паказаць, калі яно ўжо стаіць. Мы агурок, мы невядома што, мы гулец. Вось. Можна пабачыць, у выніку, у нас ёсць простенькі самы ланцужок. Давайте вось так нават паставім яшчэ. З жалеза здабываецца жалезным рудніком, мы здабываем гэтае жалеза. З яго робяцца ядра, і ядра гэта адпраўляюцца ў нашыя вежы якраз такі ў гарматы. Вось увесь прынцып. Як бы даволі проста, так? Пры гэтым вежы могуць запоўніцца пэўным наборам набояў, і яны ў выніку перапаўняюцца, і таксама будуць выкідваць на вонкі гэтыя ядра. Так. Жалезны руднік. Давайте яшчэ адзін, што ли, пабудаваць? А ён не будуецца адразу, не спалучаецца не з астатнім, не? Я просто не ўпэўнен. Давайте вось так руднік зробім. Мне падаецца, і тут патрэбна балансаваць, як бы, як і ў факторыю, і ў розных вось падобных фабрыках. Патрэбна балансаваць, інакш дзесьці будзе недахоп, але інтэрфейс сам па сабе дае недастаткова. Ну, то бок малавата інфармацыя, яна не настолькі відавочна. Вось зараз у нас, напрыклад, жалеза адпраўляецца, так? 2,5 секунды у нас робіцца, і нам патрэбна 2 для таго, каб зрабіць одно ядро. То бок я зараз перапаўняю гэтую штуку, я так разумею. На Divinity Original Sin у нас адпраўляецца 2500. Ядра гэта набоі, я так разумею. Ну так. То бок тут розныя тыпы набояў проста ёсць. Напрыклад, стрэлы будуць яшчэ. Вось, то бок мы можам паляпшаць, у нас будуць розныя вежы. Паляпшэнняў, узроўняў паляпшэння, кожны будынак можна паляпшаць. І паляпшаць вельмі шмат. Ну, то бок яно доўга-доўга шматліка павялічваецца, паляпшаецца. Ад гэтага залежыць наша, па тыпу, увогуле стратэгія будзе. Вось. І наколькі я разумею, так, вось у нас... вось яго 3 тыпа набояў. Маланка, стрэлы і вось гэтыя ядра. Вось яны пайшлі ў нашай вежы. Першая хваля будзе праз 15 секунд, можна было б праматаць. Але я жадаю яшчэ... мне яшчэ далёка для паляпшэння. Давайте паскорым. Музычка пайшла. Так, гэта я паскорыўся. Пачалася ноч. Уночы адбываецца нападзенне. Па сутнасці цыкл такі. Мы гуляем з рэкламай, нагадываю. Там трэба было адблок усё ж такі не ўключаць. Наступае ноч, і ў ноч нападаюць на зомбі. І ўвесь цыкл па сутнасці гульні дакладна як Mindustry. Окей, не гуляў у Mindustry, не ведаю. Вось. У выніку цыкл наш увесь такі. Днём мы адбудоўваемся і можам кантраляваць там сваю на паузу. Яна казала мне ў туторыяле, што на паузу можна толькі днём ставіць. Ну ладно. Нашыя першыя зомбі, я так разумею. У нас уже 2 турэлі. У туторыяле патрэбна было пабудаваць толькі одну турэль, каб абараніцца ад першай хвалі, але, ну, бачна, што гэтыя памацней будуць. Тут 2. Ось, усё. Адбіліся. Конец. Едем далей. Так? Это конец, не? Не конец. Трэба праматаць. Так, ядра у нас нікуды не выкарыстоўваюцца. Оп. Наступіў наступны дзень. У нас, дарэчы, хапіла на зараз паляпшэнне нашай базы. Паляпшаем саму базу. Самую галоўную, якую патрэбна нам бараніць. Калі мы базу не абаронім, мы прайгралі. Ну, вось увесь канцэпт. Вось. Будынкі ёсць. Пакуль я паказаў толькі базавыя, як будыначкі, так, у нас самыя простенькія. Не магу ли я... Ці дыстанцыя падвышаецца? Не? Толькі хуткасць. Радыус. Не, радыус толькі крыху расце ў веж. Добра. Давайте крышталікі паляпшаць. Нам спатрэбіцца шмат крышталікаў. Так, вось гэтыя руднікі крышталькавыя ставім. І вось гэта, дарэчы, упершыню я толькі ставлю спалучэнне. То бок мы можам гэта транспартыроўшчык. Ён забірае з бліжэйшых кропак і паміж імі перадае. Справа ў тым, што моя база не дацягваецца да тых далёкіх руднікоў. Робім вось так, каб у нас не губляліся крышталікі, і адпраўляем сабе на базу. Можа, мы бабры? Але ж тут няма... Не, тут ёсць дрэвы, дарэчы. Вось гэта дрэвы, па-мойму. Лесасекум нам можна будзе пабудаваць толькі на 3-м узроўні базы, нам трэба накапіць яшчэ крышталікаў. Так. Давайте крыху пашырым нашу абарону, дыстанцыю збольшага.
Вось, я поставіў дзве яшчэ вежы з боку нашых руднікоў, таму што нам іх прыйдзецца бараніць, правильно? Але да іх не дастаўляюцца ядра. Зараз мы гэта вырашым, паставім сабе яшчэ... Вось так, вузел адзін паставім, праз некалькі вузлоў будзе перадавацца. Угу. Так, больш крышталікаў. Нам крышталікі дакладна спатрэбяцца ў вялікай колькасці. Паляпшаем до другого ўзроўня. І апрацоўку ядзер зробім таксама. Памацней, каб яна больш іх рабіла. Мне падаецца, альбо гэтыя руднікі... гэтыя руднікі перапаўняюцца тут крыху. Таму што фабрыка гэтай ядзер не дае рады. Вось, пайшла ўжо яшчэ адна ноч. Мы, дарэчы, даволі... Там вось на мінімапе можна пабачыць, як набліжаецца. 1, 2, ну, нічога такога. Мы можам паляпшацца, пакуль час ідзе? Так, можам. Так, база. Для паляпшэння базы 1200 нам спатрэбіцца. Я думаю, адразу на трэці ўзровень базы адправіцца. Таму што, па сутнасці, абараняемся мы і так даволі ўдала. Як я разумею, што спачатку будзе даволі проста, а потым будзе пакрыху, ну, расці як бы складанасць, і ворагаў будзе становіцца ўсё больш. Тут дрэва ёсць, ё-маё. Один скілл-пойнт за ноч, і 2 за кожную перамогу. Зразумеў. А чаму мы не можам занлочыць? Чаму нам скілл-пойнтаў усё яшчэ не далі? Гомзік, калі кантэкст незразумелы, гэта гаворка пра Тімберборн. Гэта самае будаванне калоніі за баброў. Так. А можна паскорыць, калі ласка? Яно не тое, каб шмат чаго адбываецца. Я вам, можа, актыўнай паўзай бы... вось, на прабел добра працуе паўза. А можна... Так, добра. Паскараемся? Бо я жадаю базу адразу палепшыць. Оп. Палепшаная. Так. І пакуль мы на паўзе, давайте паглядзім. Нам далі адначасова адразу 5 новых будынкаў. Адно з іх здабывае лес. Адно з іх, дарэчы, лес у нас тут вельмі блізка, яго шмат. Чаго лес у нас зараз да халеры. Вось. Там проста ёсць каруселька, бабры могуць водную карусельку такую зрабіць, каб катацца на ёй. Ну, як водную карусельку, потым яна прыводзіцца механізмамі ў рух, і гэта падвышае настрой бабрам. Для тых, хто ў запісе гэта глядзіце, што, якія бабры, чаму пра гэта гаворка? Ну, баброў згадалі, і панеслася. Так, наша база. Яна зараз 3-го ўзроўня. Вось гэта 3 новыя будынкі, 5 новых будынкаў. Адно з іх здабывае лес, а другое здабывае сталь з жалеза, якое у нас тут здабываецца, так? Потым гэтае жалеза можна апрацаваць яшчэ і дрэва. Мы апрацоўваем дрэва, апрацоўваем жалеза і дрэва, і робім сталь. І ў выніку з гэтага ў канцы можна рабіць фабрыку, якая будзе рабіць стрэлы, і стрэлы мы потым адпраўляем на вежу, якая будзе страляць імі. Вось такая вось камбінацыя. На ўсякі выпадак нагадаю, у факе было, што трэба заціснуць shift падчас паляпшэння, каб палепшыліся ўсе будынку гэтага тыпу. Ну, ці ўсе, на якія хопіць грошай. Я забыўся. Дзякуй вялікі. Я туторыял прайшоў учора, але гэтыя факты я ўжо забыў. Ну, вось. Просто мне зараз не хапае бясконца рэсурсаў. То бок, гэта самая... Моя самая галоўная праблема зараз недахоп рэсурсаў, я скажу. Так. Трэба было тут, можа, ставіць. Ну, ладно. Мы зараз ланцужок толькі пачынаем самы. Вось так я пастаўлю. Блізка. Пайшло, у нас дрэва апрацоўваецца, у нас здабываецца дрэва і апрацоўваецца. Нам патрэбна яшчэ апрацоўваць жалеза ў сталь. Ага, тут паспатрэбіцца, зразумеў. Давайте звяжам гэта ўсё. Тут нам паспатрэбіцца чыстае дрэва, я не зразумеў гэтага спачатку. Так.
У гэтай камбінацыі ўсе гэтым гармідары, якія вы бачыце тут, гэта насамрэч мы ўсё здабываем для нашых стрэл. То бок мы здабываем гэта самае дрэва, якое ідзе адначасова на фабрыку ліцейную і на лесасеку. Ну, лесапілку, наадварот. З лесасекі на лесапілку. З лесапілкі ўжо дрэва адпраўляецца на стрэлы і сталь таксама ідзе на стрэлы. Ось, у выніку у нас атрымліваюцца набоі для нашых веж гэтых самых лучнікаў. І вось у нас можна паставіць першыя набоі для лучнікаў, і вось яны пайшлі. Цудоўненька. Я што думаю, тут перабор дрэва шмат, так? Яна занадта эфектыўная для гэтага. А куды мы яшчэ можам выкарыстаць? Можам, в прынцыпе, проста палепшыць, напрыклад, сталь, апрацоўку. І давайте жалезны руднік, каб яго больш было. Вось. Розніца паміж гарматамі і лучнікамі. Гарматы б'юць па плошчы і слабей, то бок яны, бачыце, не паспяваюць забіваць аднаго такога. Лучнікі страляюць хутчэй і ў адну цэль. То бок у прынцыпе, я думаю, варта паставіць будзе цэлы радок гэтых самых лучнікаў і цэлы радок гармат. На блюпринт адпраўляецца 9500, дзякую вялікі. Так, добра. Вежу з лучнікамі яшчэ. Пакуль стаўлю ў нейкіх абсурдных месцах. Я пакуль... Там маленькі нейкі ўвогуле прыбег. Давайте. Нам трэба пашырацца, нам спатрэбіцца вось гэтая зялёненькая, я так разумею, уран. Так, нам патрэбна уніз рухацца. Давайте зробім сабе аванпост такія наперадзе. Вось так. І вось так робім. Будзе вежа ў нас. 2 штукі. Яны павінны нармальна абараніць нам уранавы руднік. На паляпшэнне базы 3900 патрэбна. Трэба здабываць яшчэ больш крышталікаў. Гэта недастаткова, то, што мы зараз робім. Зараз мы з гэтым разбяромся тады. Ці дастае? Дастае трохі. Здабываем так. Здабываем так. Там один не зацягнуўся ўсё ж таки. Оу, гэта я памылку зрабіў, так? Гэта я памылку зрабіў. А як яго ось прадаць? Транспарцёр наш пайшоў туды, і ўсё гэта пойдзе нам на базу таксама, так? Так, яно пайшло на базу. Цудоўна. Паляпшаем усе адразу. Можна яшчэ раз усе, не? Будем па аднаму. Нам патрэбна больш крышталікаў, у нас мы будуемся вельмі павольна. Я так разумею, па эканоміцы я толькі што я трохі прадзёўбваюся па эканоміцы. Зомбі непрыгожыя. Ну, на прэв'юшкі чамусь яны прыгажэй. Ну, такія па тыпу больш зомбі, а тут нейкія крывіды. Недахоп жалеза ў нас ёсць, маецца. Зараз мы яго выправім. Рэклама. Блин. Карацей, каб вы разумелі, яна бясплатная, так? І гэта гуляецца на сайце. Вы можете самі пагуляць, калі пажадаеце. Нічога вам гэта каштаваць не будзе, але вось рэкламкі выпадаюць. У Steam, я так разумею, проста версія без рэкламы за нешта, там, некалькі даляраў. Так. Добра. Паляпшэнне... Так, крышталікі у нас здабываюцца ўжо максімальна эфектыўна. У нас больш не будзе, у нас няма будынкаў для крышталікаў. Нам трэба накапіць 3900 для гэтага. Добра. А ці нармальна атрымліваецца? 8,7 яно дастаўляюцца. Мне падаецца, што можна паскорыць хуткасць, з якой усё дастаўляецца, правильно? Давайте ўсе звязкі гэтыя, каб яно хутчэй пераносіла. Наши транспортировщики будут больше эффективные. Яшчэ раз паляпшэнне. Вось. Няхай хутчэй дастаўкі пойдуць. Цудоўна. Учорашняя шляхта. Гэта самае, Redemption, дарэчы, даволі файны. Ну, як файны. У яго ёсць праблемы, ён даволі сумны для 2000 года нават.
але ён гэта не нешта суперправальна, просто такая па тыпу недорогая, простенькая, бюджетненькая гульня. Вось, у крутым сеттингу, што ў прынцыпе ўвогуле ўсяго World of Darkness датычыцца. А Factorio падобна да Oxygen? Хутчэй не. Так і не. Калі табе падабаецца, я скажу, што у чым падобна. Вітаю, рэдак. Чым падобна? Калі табе падабаецца будаваць механізмы нейкія у Factorio, у Oxygen, то бок рабіць нейкія ланцужкі вось гэтага вырабу альбо аўтаматычныя сістэмы нейкія. Калі табе падабаецца аўтаматызацыя у Oxygen, то табе спадабаецца Factorio. Вось. Factorio цікава тым, што ты будуеш... Зараз мы гэтым, дарэчы, будзем, і зараз я вельмі проста будую базу, тыпу, у мяне ўсё абы што, гармідр поўны. З-за таго, што я не ведаю ланцужкі, і я не ведаю, як мне бараніцца, так? Тут ёсць яшчэ сцены, якія я не будаваў увогуле. Дарэчы, а давайте, можа, паспрабуем? Не, рана. У нас, насамрэч, я не ведаю, калі гэта варта рабіць. О, першы скілл-пойнт мы зарабілі. О, вось зараз давайте паляпшэнне нейкае атрымалі сабе. Базавы, з яго пачынаецца. Першы поінт і пашкоджанне ад веж і ўсіх будынкаў. І здароўе будынкаў і пашкоджанне ад веж у нас падвышаецца на 3%. Вось. І атрымліваецца вось на наша галіна. Транспартыроўка, здабыча, захоўванне. Цікава. Тут розныя перкі, яны яшчэ і даюць наверх. Пакуль у нас... Я дрэнна будую эканоміку. Я бы эканоміку палепшыў. Тыпу, ішоў вось на здабычу майнінг. Вось. Фабрыкі хутчэй прадукуюць, і пакуль здабычу, можа бы, падвысіў. Не сказаў бы, але Factorio тупа топ. Не, ну, я не скончыў думку. Карацей, Factorio. Factorio чым крута? То бок вы будуецеся, ты будуеш, чым цікава зацягвае Factorio, так? Тое, што, па-першае, усё працуе за цябе, то бок калі ты пабудаваў, механізм ужо працуе. Тут мы абмежаваны часам і ускладненнем сітуацыі, так? Factorio, па сутнасці, трохі не пра гэта. Factorio пра тое, што ты будуеш фабрыку сваю, яна робіць за цябе штукі. Ты атрымліваеш, як бы, тое, што можна было рабіць рукамі, становіцца аўтаматычным, і гэта ўсё пашыраецца. Ты будуешся, і пэўны момант разумееш, што ты не зусім правільна пабудаваўся. Гэта нармальна. Гэта працэс, як бы, навучання гульні, і ў гэтым, як бы, тут атрымліваецца кожны гуляе ў Factorio па-свойму. Гэта, як бы, весела. Вось, і ты ідзеш перабудоўваць трохі сваю фабрыку, каб яна была не абавязкова супер самая эфектыўнай, але каб яна рабіла тое, што табе патрэбна. У выніку пад табой, у цябе пад рукой такі пазл, які ты сам сабе ствараеш з праблемамі, якія ты сам сабе стварыў. Вось, ты іх вырашаеш і адчуваеш сябе вельмі разумным. У гэтым кайф Factorio. Скажем так, ну, я апісваю коротка для тых, ну, і вельмі важны момант, кожны гуляе ў Factorio па-свойму. Ну, гэта важна. Вось. Не сказаў, што падобнае. Гэта... Зразумеў. Вось. Так што яны не падобныя, але ў Oxygen таксама ёсць гэты момант. Ну, я чаму кажу, што яны так-то не падобныя, так? Але ёсць вось гэты момант. Блін, я памыліўся, зараз вось вораг падбег і выбухнуў. Добра. У нас не хапае ядер гэтых. Давайте вось тут знясем гэтую вежу, яна ўжо бескарысная. Так. І я бы, можа, вось гэтую перанёс вось сюды. Бачыце, то бок, ну, напрыклад, чым падобна на Factorio, то бок я літаральна тое, што апісаў. Я зрабіў памылку, я зразумеў яе і зараз выпраўляю. Далёка атрымліваецца, так? Не, давайте два просто транспартных узла зробім. Вось так, нам усё роўна яны спатрэбяцца. Так, нам не хапае дрэва для нашай ўсёй гэтай халеры, каб яна працавала. Ёсць. Аўтаматызацыя цікавая, думаеш, але не самая цікавая ў Oxygen. Ну, у Oxygen у тебя ёсць даследаванне, і ты прадумваеш лагістыку для сваіх дуплікантаў, і ты прыглядваеш за дуплікантамі. У Factorio поўнасцю адсутнічае момант прыглядвання за сваім персанажам. Ён як бы больш ну, ён не абстрактны, ён як бы бегае там чалавечак з бранёй там і страляе, але ён увогуле не цэнтр твайго усяго, што ты робіш. Гэта цэнтр усяго з'яўляецца якраз таки твая база, скажем так. Вось. У Oxygen не падобна, але Oxygen ты сочыш за дуплікантамі.
Як бы у тебе концентрация есть, при этом у Oxygen можно гулять абсолютно без автоматизации. Oxygen гуляется и так, ну, типу, руками, скажем так. Великой колькостью дуплікантаў і просто трубками, куди ти досилаєш дуплікантаў, які працюють. Вось, можна і так гуляць. Так што, ну, яны як бы канцэптуальна, яны розныя ўсё ж такі гульні. Гэта, ну, відавочна. Я просто апісваю, што ў іх падобнага. Вось. Так, што мы можам яшчэ змяніць? Нам патрэбна ўсё яшчэ палепшыць галоўную базу. Чакаем яе. У нас зараз хапае набояў стрэл гэтых. Яны адпраўляюцца ў новыя вежы. Цудоўна. Можа быць, каб іх яшчэ яны эфектыўней рабіліся, бо яны не запаўняюць пакуль поўнасцю усе вежы. Ну так стрэл мне павінна хапіць, падаецца. Атакі на нас пакуль такія вельмі слабенькія, чыловыя. Ніякай праблемы няма. О, можна было переключыцца ўвесь экран. Можа, мне варта гэта было зрабіць. Ну ладно. Як адбылося, што Йорк Іл, у нас гэты тыдзень па рулетцы і па рулетцы, што выпадае, то і выпадае. То і гуляем на наступны дзень. Вось, гэта такі тыдзень, і ён ужо амаль скончваецца. Сёння у нас будзе галасаванне толькі за першае месца, і гэта тая гульня, якая будзе заўтра. Вось. Так што тыдзень раптоўных гулін, ён падскончыўся. Канец. Так, вось прыбег, і яго імгненна забілі. Пакуль проста. Ну, зразумела, што гэта яшчэ наперадзе нас усё чакае. Я просто не магу запомніць усе рэмволды і факторы сатысфактары, таму і пытаю. Ну, гэта ж, па тыпу, калі сам гуляеш у такія гульні, то яны лёгка адрозненне як бы ёсць. Але я скажу, Oxygen Not Included даволі недалёка ў жанры сваім, у адчуваннях. Таму яшчэ, гэта не адно і тое ж, але недалёка, як бы. Таму што ў гэтым самым, у Oxygen, напрыклад, таксама ёсць ланцужкі вырабу. Вось. Што аб'ядноўвае, дарэчы, яшчэ вось адзін пункт, які я не сказаў, што аб'ядноўвае факторыю і Oxygen Not Included, наяўнасць ланцужкоў вырабу. Ёсць вельмі розныя гульні, якія маюць такую штуку, але вы робіце адзін рэсурс, вы з гэтага рэсурса робіце яшчэ адзін рэсурс, з гэтага рэсурса наступны. І такім чынам у вас як бы атрымліваецца нейкая складаная сістэма ў выніку. Ремволд падобны на Oxygen, а Satisfactory гэта 3D-факторыю. Ну, вось так. Па сутнасці, Гомзік раздзяліў, гэта трэба разразумець, яны ўсё яшчэ ў розных жанрах. Ремволд і Oxygen гэта літаральна, ну, амаль адно і тое ж. У некаторым сэнсе. З тым жа вайбам, з тымі ж штукамі, як бы, ну, падобныя карацей гульні. Вось, пры гэтым Satisfactory поўнасцю клон факторыю. Калі Ремволд і Oxygen моцна адрозніваюцца, унутры свайго, так, паджанра, скажам, выжывання калоніі, так, то гэта самае, Satisfactory вельмі далёка ад, наадварот, па тыпу, Satisfactory, наадварот, вельмі блізка да факторыю, яно амаль нічым не адрозніваецца, мінімальна. Вось, такіх клонаў хапаю факторыю. Я сказаў, што давайце зробім здабычу хутчэй, але я зараз не ўпомню. З вежамі пакуль праблемы няма. Таму я думаю, рэальна здабычу. Падскорым здабычу і транспартыроўку у гэтую галіну пойдзем. Таму што пакуль што нам не хапае рэальна базавых штук тыпу, вось, больш крышталікаў. Нам патрэбна шмат крышталікаў. Абараняемся таго, што ёсць, мы без праблем. Новыя будынкі у нас толькі на 6-м узроўні базы, таму у нас гэта не вельмі датычыцца, а мы зараз яшчэ і палепшым, больш крышталікаў будзем здабываць. Ёсць. Крышталікаў больш, нам дакладна больш спатрэбіцца. Я бы уляцеў як мага хутчэй у наступны ўзровень базы, гэта зараз 4-й, нам спатрэбіцца 10 000 на наступную, ё-маё. Добра, што я адразу палепшыў усё ж такі здабычу. У Ремволду больш персаналізацыі. Ну, так, згодны. Ремволд больш канцэнтраваны на генерацыю гісторыі. Таму важна, хто і што робіць. Вось. Таму што канфлікты паміж персанажамі могуць у выніку выліцца ў гэтую вось гісторыю. Рэклама зноў невялічкая. Вось. І... Оп. Добра. Нам дадалі яшчэ адну вежу. Веж гэтых для абароны не той, каб шмат, насамрэч.
з таго, што я назіраю. То бок іх вельмі абмежавана, я не магу тут затыркаць імі ўсю тэрыторыю. Дзе бы мне так абарону яшчэ паставіць? Не, пакуль пратрымаем гэтую вежу, лагістыку потом для прыдумаем, калі зразумеем, дзе яе паставіць. Так, вежы палепшылі. Гарматы таксама. Дрэва трошки для гэтай сістэмы не хапае, добра. Ёсць. Вось, баланс па дрэву у нас ёсць. Будзе нават яшчэ з запасам. Так, нападзенне яшчэ адно. Ну, зноў жа, у нас тут усё так ідзе, што я не вельмі напружваюся. Давайте вось гэтую гармату палепшу. Таму што, па сутнасці, вось яны падбягаюць і адразу у нас скончваюцца. Мне патрэбна ўсё ж такі расці ўверх. Ну, мне патрэбна паляпшаць саму базу, таму што інакш нешта слабенька атрымліваецца. Дарэчы, наконт карткі захопу. З карткай захопу разабраўся учора, заказаў, і яна павінна ўжо ляжаць у скрынцы, у дастаўцы. Таму у мяне, ў прынцыпе, ўжо ёсць картка захопу, але на гэта мае прыгоды пакуль на падрыхтоўку на дэстрэнінг другі на наступны тыдзень не скончваюцца. Магчыма, ўсё ж такі ў панядзелак мы будзем стрыміць на гэтым самым, ну, проста на PlayStation. Вось. Я не ведаю, можа сёння, можа на выходных дзесьці пасяджу пагляджу, што там з карткай захопу, што наладжваць, куды тыркаць. Мне патрэбна падрыхтаваць іншы комп для стрыма, то бок я не магу перавыкарыстоўваць гэта з-за яго размяшчэння, скажем так, а то мне праз увесь пакой пракідваць дрот. Вось, для карткі захопу, і гэта не спрацуе так. Так што буду рыхтавацца яшчэ падключаць усё. Добра. У нас яшчэ адзін скілл-пойнт. У нас варыянт... тут 5 пунктаў. Ага, добра. Зомбі будуць ігнараваць транспартыроўку і будуць проста праходзіць па ім. 5 пунктаў патрабуецца. Давайте пакуль хуткасць здабычы. Таму што хуткасць здабычы, я спадзяюся, распаўсюджваецца на крышталікі. А крышталікі нам патрэбны. І у вялікай колькасці. Нам 10 000 патрэбна крышталікаў на наступны ўзровень базы. Табе засталося трошки. Я кажу, там нормально, ты блізка. Ты насамрэч блізка. Тут уже пытанне толькі наяўнасці вольнага часу. Я тут прыдумаю, як называецца ад гульняў за 100. Трэба ім дакідаць да 1000 ўсім, і ўсе гульні будуць 1000 плюс. Іх там усяго 18 штук. Ага. Учора па беразе туда-сюда. Зразумеў. Ты блізка, ты па сутнасці ў развязцы, то бок сюжэтная развязка гэта. Там яшчэ хапае як бы чаго, але давайте, слухайте, гэта абсолютно бескарысна, я можна зносіць. На Oxygen Not Included адпраўляецца 100, дзякую вялікі. Нагадваю, што ў нас новае правіла, у нас ёсць гэты самае абмежаванне зараз з'явілася на дадачу новых гульнян. Калі вы будзеце дадаваць новую гульню, калі вы будете дадаваць на новую гульню балы, то вам патрэбна закінуць мінімум 1000. Гэта 1000 нікуды не знікне, яна застанецца на рахунку гэтай гульні, вам просто патрэбна гэту 1000 закінуць, каб гульня трапіла ў спіс. Інакш гэтыя балы вам просто вярнуцца назад, і гэта, скажем так, дапаможа. Гэта вырашае трошки дзве праблемы. Ну, мне спадабалася тое, што гэта гарантуе, што калі вы, ну, не гарантуе, а спрашчае. Калі вы будзеце гульню, якой няма ў спісе з памылкай, то менш памылак будзе. Ну, памылкі і так даволі рэдкія, але ўсё роўна гэтым дапаможа. Па-другое, гэта трошки вас прымушае, скажем так, быць, больш працоўваць як бы гульню. То бок 1000 ўсё ж такі не 100, так, пунктаў. І ў выніку, што 1000 гэта ўжо вы трохі ўклаліся ў гэта. 10 гульнян вы так не закінеце лёгка. Так, гэта будзе шкада трохі, правильно? Ось, але гульня, калі гульня ўжо ў спісе, яна будзе дадавацца спакойна. То бок вы можете накідаваць колькі завгодна балаў. Так. Ага.
База новага ўзроўня 5. Цудоўна. Гэта значит, мы можем паляпшаць усе месцы здабычы наших крышталікаў. Это цудоўна. Диггеру отправляется 100. Добра. Я родак вырашыў выцягнуць усе на 1000+. Глядзі, як бы. Я не ведаю, ну, як іх пазбавіцца по типу усім дадаць до 1000. Окей, ну, як бы я не супраць. Просто што я думаў просто абраць сабе ёсць шмат гулін, якія не прасоўваліся вельмі доўга, яны ляжаць у самым нізе. У мяне была думка абраць ты, якія некалькі па тыпу абмежаваны, вось роўна 3 гульні і пагуляць у іх на стрыме. Ну, типу, просто яны будуць у стрыме, я буду іх выкідваць. Транспортную сістэму таксама можна паляпшаць. Так, просто ў гэтым неабходнасці няма. Ну, яна пакуль дае рада, мне падаецца. Вось гэта толькі трэба было бы палепшыць да 3-го ўзроўня. Вось. 3-й ўзровень гэта больш, чым мне патрэбна зараз. Вось у чым штука. Так, мне на крышталікі яшчэ хапае. Там же зверху я ўсё забудаваў, і гэта таксама да транспартніка мы бахнем вось так. Цудоўна. Раз, два. Цудоўна. Ёсць. Палепшылі больш крышталікаў будзе. У ідэале, канешне, палепшыць усе гэтыя будынкі. У мяне на апгрэйд усяго адразу не хапае. Яно рэальна, яно спрабую палепшыць як можа. Цудоўна. Это падыдзе. На Фантастик Дізі яшчэ 100. Дзякуй вялікі. Вітаю, Метаігоры. Вітаю. Цудоўна. Цудоўна, наша гэта самая эканоміка расце. Паляпшаецца. Нам патрэбны 6-й ўзровень базы, каб перайсці на уран. На OpenCTD яшчэ 100. Дзякуй вялікі. У прынцыпе, глядзіце, набояў мне шмат не патрэбна. У мяне пры гэтым... пачакайце, у мяне даволі шмат гармат ужо можна будаваць. Я насамрэч магу пашырыцца, просто ворагі не такія моцныя. Мяне гэта здзіўляе трохі. Ладно. Давайте транспартную сістэму палепшым. Бо падаецца крышталікаў, тут вузкае месца крышталікаў трохі. Давайте нам можа нават яшчэ лепей. Няхай транспартная сістэма мацней будзе. Бо мне падаецца, там затор быў. Колькасць крышталёў у секунду трошки падрасла, дарэчы, пасля паляпшэння транспартнай сістэмы. Але незначна, то бок, па тыпу на 10 крышталікаў у секунду. Пачакайце-ка, Даркут жа быў у спісе. Зараз на Даркут яшчэ 100 адправілася. Дайце-ка я гляну. Даркут жа быў. Выправце мяне, калі не. Прабел у назве лішні. Ну вось. Дарэчы, ад чаго абароніць гэтая штука. Вось. Пазітыўны трошкі момант. Але гэта, хутчэй, мелкая штука такая. Voices of the Void. Дык пачакай. Не, просто эта штука, я выправляў яе літаральна 15 хвілін. Ну, я як бы пратэставаў, але ёсць верагоднасць, што я дзесьці накасячу. Чаго трым не раблю? Чамусьці не раблю. Гэта ў старога бота было, у новага я не рабіў, забыўся. Так, усё отправілася нормально. Дарэчы ж, дагэтуль не было праблема з гэтым. Ну, тыпу, гульні ж у спісе нармальна дадаюцца адна да адной, правильно? Увесь гэты час, я ўпэўнены, што дагэтуль хтосьці абавязкова прабел дадаваў. Можа быць, гэта вось гэтая канкрэтна праверка типу наяўнасці, але наяўнасць
І наявнасць там правяраецца даволі проста, яно дастае з базы. Ну, калі ёсць у базе, то яно пакідае ў базе. Ну, типа, просто тое, што дастала з базы. Гэта хутчэй за ўсё праверка. Ну, праверка на наяўнасць, якая зроблена. Раней просто пофіг было пры дадачы, таму што калі яна дадаецца ў базу, хутчэй за ўсё яно чысціцца нармальна. Вось, а зараз праверка з таго, што адправілася, ну, на ўваход я санітайзінг, карацей, не праводжу даных, якія ўваходзяць. На праверку канкрэтна. Так, у нас веш... А можна іх перасоўваць? Альбо іх трэба знасіць, так? У мяне няма... Такой здольнасці няма, просто ўзяць да перасунуць базу. Ну, не базу, блин. Реклама перебиває, конечно, темп. Ну так. При проверці хутчэй за ўсё. Я кажу, я літаральна 15 хвілін дадаваў гэтую штуку і... Не, ну ладно, не 15 хвілін, я, можа, 10-15 хвілін тэсціў пасля гэтага. То бок, ну... Типу, дадаў, можа, 10 хвілін за 10 і потым тэсціў. Сядзеў. Так, у нас хапае... Рэсурсы ўсе здабываюцца ў плюс нават. То бок, ну, у нас рэсурсаў не толькі патрэбна, нам толькі крышталікі гэта замінаюць усё. Пры гэтым раднікоў для здабычы крышталікаў мы пабудаваць больш не можам. Давайте яшчэ пабудуем сабе... Там нейкая дзіўная халера трошки атрымліваецца. Лагістычная. Ну ладно, давайте сюды паставім вежу такую. Няхай будзе 3-го ўзроўня. І я зладжу ёй вось такой вузел. Каб у нас напрямую ішло ўсё. Давайте яго дагонім. По ўзроўню. Таму што гэта будзе стрэла нам дастаўляць. У вежу. Там бо я чаму зрабіў? Таму што там дзіўны абыход такі атрымліваўся. Адпраўляецца сюды і па ўсіх па 4-5 вузлах ідзе, каб дайсці. А краніцы сканчаемыя, наколькі я ведаю, не. Ну, на іх няма нічога такога. Ну, вось. Толькі, я так разумею, нам прыйдзецца пашырацца ў любым выпадку, таму што нам патрэбна больш і больш рэсурсаў на больш і больш веж. Чым больш дайсаў качка закіне на соткі, тым менш у яго застанецца на Дунстарф. Я зразумеў твой план. Так. Мы по плюсе па ўсім рэсурсам. Рэальна, мы просто сядзім, будзем зараз сядзець і просто чакаць. Можа быць, складанасць падвысіць? Бо мы так да складанасці, мы рэальна... Гэта самы нізкі ўзровень, па-мойму. Можна адразу змяніць складанасць, не? Шорткаты на клавіатуру. Окей. Давайте по складанні поставім, бо мы так у нешта складаненькае цікавае дабяремся не хутка. Мне не патрэбна нічога рабіць, давайте звычайную складанасць. Бо я літаральна просто будаўніцтвам займаюся і чакаю, пакуль штосьці пабудуецца. Так, нас будуць цікавіць. Як мы ўжо трошкі падразабраліся, нам спатрэбіцца даволі шмат гэтых самых крышталікаў. Вось гэтае месца мне падабаецца, таму што тут 4 зоны адразу, 3 жалеза і знізу дрэва ёсць, калі іх спатрэбіцца, правильно? Таму базу мы ставім вось тут. Будзе праблема той, што тут толькі 3 здабываецца, так? Давайте базу вось так паставім. Вось, она базова адразу будзе хапаць на ўсё. Так, руднички наши. Есть. Адразу можна будзе... Нам же ж патрэбна ў першую ноч абараняцца, правильно? Так. Рудничок. Пакуль ядра у нас... Ну давай. Все накопилось уже давно, давай. Ёсць, і сотня ёсць. Гульня доўга правярае, ці ёсць у нас дастаткова рэсурсаў. Так, вось першая вежа наша будзе. Будзе бараніць нашу базу на гэтую ноч.
Гэта нейкая стратегія і гулень. Ну, типу такога. Гэта адначасова Факторыо і Tower Defense. Вось у чым сутнасць як бы гульні. Можна яшчэ зрабіць асобную ўзнагароду, дадаць новую гульню. Ну вось няхай за 1000, а астатнія ўзнагароды, каб толькі дадавалі бал на гульню ў спісе, каб дакладна пазбегнуць памылак, хаця яно і так няблага працуе. Не, мне падабаецца так, як ёсць, бо спецыяльная ўзнагарода, якая дадае гульню, гэта дадае як бы, ну, па мне падаецца складана. Вось. Прасцей просто, типу, я жадаю кінуць бал на гульню, і табе кажа: "О, слухай, дадай, калі ласка, 1000". Факторыя таксама ў пэўным сэнсе Tower Defense, але там ўсё пабудавана на фабрыку, так? Тут жа шчыра, і пакуль я не бачу таго, каб мы штосьці актыўна рабілі па-за межамі будаўніцтва. Ну, як бы, зараз яно занадта падобна на Факторыю, але яно далёка не такое глыбокае, як Факторыю, таго, што я бачу. Вось, таму я падвысіў зараз складанасць, таму што я жадаю выпрабавання ад зомбі. Я жадаю, каб маё пашырэнне кіравалася неабходнасцю. Ну, тыпу, мне пагражаюць зомбі настолькі, што мне патрэбна пабудаваць вось такую-то сістэму абароны. Ну, як бы, прыкладна так. Калі це смерці стварыць. Ну, у такім выпадку. Ну, гэта, зноў жа, гэта не асноўнае, пра што Факторыю. Таму тут, як бы, яно праўда, але і трохі далёка у той жа момант. Так, наступным мы просто паляпшаем базу. Мне больш падабаецца гэта за Факторыю, мінімалістычна. Так, ну, у прынцыпе, я скажу, яна ў браузеры, я зноў кажу, яна бясплатная, я зараз у браузеры гуляю. То бок, гэта не Факторыю, не меў... Карацей, калі выйшла Факторыю, я чакаў 10 год паўтары зніжкі на Факторыю перад тым, як яе набыць. Калі што, зніжкі я не дачакаўся. Факторыю вельмі рэдка бывае на зніжках. Ну, вось. Але Факторыя чмурэнная глыбока і надоўга. Тут гэта літаральна ў браузеры запусціў вольны час і сидзіш калупаеш. Не дачакаешся, дык вось, карацей, я ў выніку набыў. Я зараз, калі што, чакаю дапаўнення да новага контента, это самае, зніжкі на новы контент, але я таксама думаю, не дачакаюся. Здаецца, ніколі не бывае на зніжках. Ну, падаецца мне, я думаю, што так. Калі такое адбудзецца, я вам скажу, просто бягіце ды набудзьце, таму што гэта, хутчэй за ўсё, адзін раз у жыцці у вас такая зніжка будзе на Факторыю. На цывілізацыю 6 адпраўляецца 100, дзякуй вялікі. У нас там цывілізацыя ў самым нізе проста яшчэ ляжаць. Вось, у мяне які план быў? Я думаў пазбавіцца ад сотак, ну, учора думаў, што мне такімі з імі зрабіць. Я думаў, што ўзяць ды... Давайте паскорым. Я думаў ўзяць ды просто абраць некалькі гулін сотак і просто пагуляць у іх. Ну, як бы, калі ў мяне жаданне будзе, вось просто па тыпу. Абіраць нейкую і просто гуляць. Просто па жаданню. Як бы і для сябе абіраю і выкідываю са спіса. Space Age вельмі крутое дапаўненне. Так, я яго чакаў. Я яго чакаў, мне грошай шкада. Вось, таму што я гуляю шмат такіх гулін, а грошай у мяне не бясконцыя. Блин, мне ўсё яшчэ не хапае гэтых крышталікаў на апгрейд базы. Займае час. $850 патрэбна. Вось, амаль гатова. Бо крышталікаў ледзь-ледзь капае. Ёсць. Давайте адразу паставім яшчэ новыя руднікі і будзем іх паляпшаць. Па сутнасці, проста каб паскорыць колькасць, павялічыць колькасць гэтых рэсурсаў. Бо гэта кабзда. Паміральную яму? Пачакай, у які момант мы паміральную яму будуем? Для чаго мы будуем? Важна не проста, ведаеш, паміральная яма гэта для душы, разумееш? Трэба спачатку разумець, для чаго ты яе будуеш. Просто так пабудаваць паміральную яму, гэта ж, ну, не дзен увогуле.
Так, але я ў факторыі ўжо 300 гадзін правёў, мяркую, што грошы ўсё акупіліся. Не, яно акупіцца, разумееш, Гомзік? Пытанне таго, што па тыпу мне амаль усе грошы, якія я закідваю на гульні, яны акупаюцца па адчуваннях. Проста што грошы не бясконцыя. Паміральную яму для гульняў жа. Зразумеў. 300 гэта супер мало, у меня, к сожалению, 1400. Ё-моё, 1400. Колькі... Давайте, так, раз уж пошла гаворка, мне стало цікаво, што ў мяне там адбываецца. Я зараз запускаю Steam. Я не думаю, што ў мяне шмат у факторыю, ну, прям да халеры. Я думаю, што ў меня салідныя нейкія па 100 гадзін. 100 гадзін у гульне для мяне гэта да халеры. Ну, гэта шмат. Я, калі 100 гадзін гуляў, гэта мне вельмі падабаецца гульня. Так, глядзім. Факторыю. Факторыо 59 гадзін? Неправда. Ну, неправда. Я зразумеў. Я чакаў зніжкі, таму што я піратку перад гэтым гуляў. Зразумеў, я ў піратку гуляў у факторыю, а потым я яе набыў. Так што не, гэта непраўдзівыя 60 гадзін. Я ацэньваю прыкладна 150 гадзін у мяне будзе ў факторыю, прыкладна. Я яе прайшоў 2-3 разы. Каб зразумець. То бок, ну, нармальна так у мяне хапае. Пры гэтым я яшчэ даўно па тыпу гуляў, калі яна яшчэ на ранніх этапах была. Вось, так што, ну, павінна б накапіцца. Oxygen Not Included. Oxygen Not Included я адразу гуляў толькі ў Steam. У яе у мяне 415 гадзін. Oxygen Not Included. Той же RimWorld давайте возьмем. RimWorld 150 гадзін. То бок, ну, вось такі прыкладна у мяне раскіды па такіх гульнях. Гэта... ну і самае жорсткае, мне падаецца, у Steam канкрэтна. У мяне падаецца у Steam толькі Stellaris самая вялікая колькасць гадзін. Ну, у прынцыпе, амаль як Oxygen. 430 гадзін у Stellaris. Про тут я лепш не буду писать. Пиши, давай, РВДак. Рассказывай нам. Признавайся. 290 у Steam каля 40 на свечі, каля 40 на емулятор. Ага, я зразумеў. Ну так, ну солідная колькасць. Я просто не памятаю, колькі я на піратцы прайшоў гульню тады. Ось, а потым я набыў гульню, таму што файная. Я чакаў зніжкі, я ўвесь гэты час чакаў зніжкі, калі ж я магу яе набыць, таму што мне... Калі я зразумеў, што я ўжо ў прынцыпе на піратцы нагуляў больш, чым яно такого па тыпу... Калі яно ўжо купілася для мяне на піратцы, то я яе набыў. 3800. Ні халера сабе. У піратку на кампе сябра. Добра. Глядзіце, у нас зноў жа мы упіраемся трохі проста ў паляпшэнне базы. Ворагі ўсё яшчэ зомбі неяк не пагражаюць нам. То бок яны нават не кранаюць базу. Я не бачу сэнсу там сцены будаваць. Давайте просто паскорым гэта. Нападзенне. Не, пачакайце, ўжо патрэбна 3 стрэлы, каб яны... Пайшла жара. 3 стрэлы на аднаго зомбі з бягучай гарматы. Так, калі гэта не нейкі асабісты вораг. Я прапаную літаральна яшчэ одну ноч перацярпець, вось гэтую, і палепшыць базу адразу, каб у нас было больш здабычы крышталікаў, і потым нагнаць абарону. Ты перамог? Так. 3800 у любой гульне, гэта да халеры. Я думаю, у мяне столькі толькі ў адной гульне, і гэта канкурэнт доты. Я думаю, толькі одна гульня у меня столькі гадзін з'ела. Не, можа быць Вов. Вов, я не ведаю, мне колькі гадзін у Вове. Пры гэтым я не думаю, што, дарэчы, да халеры. Я думаю, у Лігі Легенд я згубіў больш часу. Усё роўна, у параўнанні з Вовом. Так, яны ўжо пачынаюць дабірацца да базы. Так, гэта ўжо становіцца цікавей. Яны дабіраюцца да базы, ёсць. Вось гэтую ноч мы перажываем, атрымліваецца. Паляпшэнне і адразу усім здабычы і паляпшэнне. І мы забіраем шмат крышталікаў і зараз будзем будаваць абарону. Пачынаецца жара. Так. Крышталікі пайшлі. Рэклама.
Чакаем яшчэ. Я максімізірую зараз здабычу крышталяў, бо літаральна ад іх залежыць усё, што вы будуеце. Там вораг усё яшчэ ідзе? Так, ідзе, ён заўтра прыйдзе, караці, яшчэ. Да тупая. О, блін, яшчэ чакаць. Оп. Больш крышталікаў. Я факторыю падабаў бы больш They are Billions. They are Billions таксама файная. Тут як бы пытанняў няма. Оп, гэты вораг з адной атакі выносіцца. Цудоўна. Так, у нас ёсць магчымасць зараз пабудаваць больш веж вот гэтых турэляў. Альбо адразу пачаць лучнікаў рабіць. Давайте прыпынім, трэба падумаць трохі. Так, мы можам... Гарматы самы просты варыянт зараз для нас, так? Ну, гэта літаральна самы такі відавочны. Мы гармат просто паставім яшчэ дзве. Па перыметру. Вось гэтую знясем, вось гэтую знясем. Гарматы просто выставім трошкі далей ад усяго. Вось так. І зробім просто па перыметру гэтай самай транспартыроўку, правильно? Вось так. Не тое. Транспартыроўка. А, блин, а чаму транспартнікі? А транспартнікі пры паляпшэнні дыстанцыю павялічваюць? Не павялічваюць. То бок у выніку мне прыйдзецца ўсё роўна рабіць нешта на кшталту вось такога. Вось так. Вось так. Я зраблю па тыпу як кальцова вакол базы, ну, по такому прынцыпу. Якое будзе заставляць неважна куды, каб мне ва ўсе кропкі базы хапала. База пакуль маленькая, ну вось прыкладна такая сістэма. Яна ў выніку будзе даставляць, неважна, мне пра лагістыку думаць не спатрэбіцца, мне спатрэбіцца думаць толькі пра будынкі ў цэнтры. Так, МКАТ. Ну, у маім выпадку прыйдзецца абараняцца ад таго, што звонку. За малатка на Доту 2. Добра, дзякуй, Элік. Лол, нават у другой доце нам паспеў 40 гадзін гуляць, але не ўпэўнены, што я столькі часу ўвогуле яе гуляў. Можа, ты запусціў і пакінуў? Так, у нас, па ідэе, павінна не хапаць гэтых самых ядраў гэтых. Я бы чакаў, што іх будзе не хапаць. Вось, і яны размяркоўваюцца. Бачыце, яны жоўтенькія такія палезлі ў розныя куты. Так. Мне падаецца, ядраў пакуль недастаткова па здабычы. Давайте колькасць жалеза падвысім здабычу. І апрацоўку гэта ў ядры. Няхай будзе больш ядер. Крышталікаў зараз максімальная колькасць здабываецца і так, таму можна за гэта не бянтэжыцца. Так, і далей турэлі просто палепшу. Гэтага павінна нам хапіць на бліжэйшую ноч, я думаю. Пакуль залішак жалеза, я думаю, праблема ў тым, што недастаткова гэтае жалеза, хоць і залішак, але у нас гэтае самае ядра не так хутка робяцца з яе. То бок... ну, в прынцыпе, я зараз фабрыку магу сабе дазволіць, дарэчы, яшчэ адну. Ой, давайте не тут. Давайте вось тут. Вось так будзе. І зараз мы раптоўна ў мінусе па жалезу, таму я гэта выпраўлю проста яшчэ дадатковымі руднікамі. Вось, і зараз у нас баланс нармальны. Гэтага павінна хапіць, каб, ну, гэтыя 4 вежы дакладна трымаць. Цудоўна. Гэтым кат мы будзем потым перабудоўваць, таму што мы будзем пашырацца. Нам зараз патрэбна невялічкі аванпост зрабіць, дзе-небудзь каля урана і дрэва. Вось так вось, вось у гэтым месцы, я думаю. Это наша будзе кропка, дзе мы будзем здабываць, вось гэта ўвогуле кропка, дзе мы будзем здабываць нашыя, як яны, божухна, стрэлы. Нам патрэбна стрэлы рабіць. Арбіту мы знайшлі рана. Рана. Мы яшчэ ў космос не ўляцелі. Нам ракету трэба пабудаваць. Жартую, ніякай ракеты тут няма. Так, па-па-па-па-пам. Нам спатрэбіцца для нашых стрэлаў, спатрэбіцца жалеза. Так. О, блин, там яшчэ ідзе хваля. Трошки, парачка засталося. Оп. Ёсць.
Транспортний вузол, место... А, докладно, маєш рацію. Давай зараз переставимо. Ось так воно дотягується все равно. До речі, давайте транспортні вузли усе полепшим, хоча б до другого узроўня, тому що пересилати тут шмат прийдеться. Ну, по такой... Калі будуем так, у мяне разлік, што вось па гэтай лініі будуць дастаўляцца шмат да халеры просто ўсяго. Гэта не вельмі эфектыўна, як бы... Не аптымізавана, але тут няма чаго бентажыцца ўвогуле. Так, гэтае жалеза, якое у нас тут будзе, яно пойдзе у нас выключна вось так, і адразу дрэва вось так. Нам спатрэбіцца стальная фабрыка, якая будзе здабываць, ёй патрэбны рэсурсы адтуль і адтуль. І нам дрэва яшчэ перапрацоўваць прыйдзецца. Вось так прыкладна. Мінімалістычненька. І з гэтага на выхадзе у нас у ланцужку будуць стрэлы. І каб гэта ўсё абараніць, паставім вежу одну. Нават дзве лепей паставіць. Толькі яно не зацягнецца. Трэба транспартны вузел ладзіць вось так. І каб гэты транспартны вузел абараніць, мы яшчэ... Не, ладно, не буду ўжо. Засталося 4 гульні за 100. Дык пытанне не пра сотачкі толькі, а яны ж яшчэ і не 1000. То бок, ну, я думаў пра гульні, які ў дыяпазоне паміж 1000 і 100. Вось такія вось. Стрэлу ў МКАД павярнуць. Пакуль у мяне там няма веж, я думаю, на МКАД мы вяртаць не будзем. Ну, сэнсу не вельмі ёсць. Зараз мне ўвогуле важна было бы гэту самую базу палепшыць. Таму што мне патрэбна яшчэ больш крышталікаў, я зноў упіраюся ў крышталікі. Для абароны, я думаю, усяго гэтага хопіць. Адзінае, што я, можа быць, вось гэтай вежы палепшыў бы, і ўсё. Ён добра абараняць будзе. Не хапае дрэва і жалеза ў маёй сістэме. Калі што. Давайте выпраўляць гэтую справу. Так, жалеза выправілася, дрэва не хапаю ўсё яшчэ. Ось, дрэва хапаю. Цудоўна. Оу. Бачце, на якой хуткасці прыляцелі? Ладно. Давай, я тут жартаваў, што мне адну не патрэбна ўжо ставіць. Я паставлю яе ўсё ж такі. Няхай будзе. Гарматы пакуль даюць рады, але гэта ненадоўга, мне падаецца. Блин, як же ж крышталікаў больш патрэбна. Гэта недахоп. Ну, типу таго, што тое, што адбываецца зараз, гэта люты недахоп. Трэба базу палепшаць. Таму што мы тады... Крышталікаў больш не становіцца, так? Адзіны пункт... пункты гэтыя трэба выкарыстоўваць. Давайте здабычу падвысім. Вось. Доўна. Гэта будзе больш крышталікаў, і нам прасцей будзе. Базе патрэбна 6500, мы ўжо блізка. Добрага табе дня, Вомзик, бывай. Ёсць. І 6500. Ёсць. Цудоўна. Ставім трошки павольней. Зараз ідзем, просто мы будзем займацца тым, што будзем паляпшаць нашыя рэсурсы і ў першую чаргу крышталікі, бо паляпшэнне базы было ў першую чаргу для крышталікаў. Дарэчы, можна больш танна пабудаваць, яны ўвогуле нічога не каштуюць. Гэта якраз такі базавыя вось гэтыя руднікі крышталяў. Нам, дарэчы, ужо з'явілася нават яшчэ адзін руднік, які можна паставіць дзе-небудзь далей. Вось тут, напрыклад. Мне падаецца так, вось гэтае месца будзе. Але з іншага боку там рэсурсаў няма. Добра было бы, каб рэсурсы яшчэ былі. Можа выцягнуць базу на поўдзень яшчэ. Тут две... Давайте сюды ўсё ж такі. Тут два рудніка можна будзе... Ну, две базы такія пабудаваць. Транспартную сістэму працягнем. Раз. Два. І адразу 3. Вось так. Зробім. Транспарты ёсць. І тут у нас будзе... Я, в прынцыпе, магу... Вось зараз стрэлы на МКАД можна адпраўляць. На нашу... Вось так. І транспартны вузел вось сюды. Блин, а дзе?
Зразумеў, придется вось так тягнуть. А давайте вось напрямую вось так протягнем. Потому что необходимости як бы конкретно намкат тягнуть няма, можно протягнуть сбоку просто. Няхай будет такая сувязь. Стрелы. Мне падаецца стрелу... А, стрелу хапае, так. Пакуль хапае. Давайте яшчэ гэту вежу палепшым. Ёсць. Транспартныя вузлы таксама палепшылі, якія мы зараз пабудавалі. І... яшчэ роднік сюда. Доўна. Так, крышталёў стала больш. Зараз займе пэўны час паляпшэння гэтага ўсяго. Зноў рэклама. Мінусы таго, каб гуляць у гэтым самым, у браузеры. Але нешта 5 доляраў мне ўсё роўна шкада на гэтую гульню. Яна файная, яна неблагая. З плюсаў, вы можете гуляць бесплатна. З плюсаў, тое, што яна гуляецца ў браузеры. І яна даволі прадуманая. Так, у нас зараз такая даволі канструкцыя. Асноўная база. Месца, дзе мы здабываем увогуле стрэлы, поўнасцю комплекс. Дарэчы, яго можна палепшыць, каб ён стаў больш стрэл рабіць. Але стрэлаў хапае, як бы. Вось, бачыце, загружаецца зараз у гэтую вежу. Стрэлы не скончваюцца. У нас няма такога, што у нас не хапае набояў для хоць чаго. Недоўга, затое бясплатна. Так, так. Добра, што рэклама не якая-небудзь па тыпу надоўга-надоўга. Я думаю, дарэчы, гэта рэклама ад блокерам блакуецца. Просто я зараз у вокладцы інкагніта, і там у мяне такая штука, тому што ад блокера тут няма. Ну так, тут трэба, я не памятаю, можна ли ў інкагніта ставіць пашырэнні якія-небудзь увогуле. Трэба разбірацца, не разбіраўся ніколі. Так, ёсць. І ресурсаў зараз павінна хапіць без праблемаў. Ёсць, у нас поўнасцю крышталікаў неяк здабываецца даволі хістка. Давайте... Мне падаецца транспартная сістэма штосьці замінае, карацей, здабычы крышталікаў. Я не разумею, што. Не ведаю. Давайте яшчэ транспартную... Не, ладно. Наступнае гэта паляпшэнне пойдзе ў базу, таму што я не вельмі бачу. Ой-ой-ой. Давайте гарматы, і я толькі што заўважыў, як яны амаль дабеглі, лепей палепшыць сістэму абароны. Хаця бы гарматы. Так. Ну, дарэчы, гэтыя лучнікі даюць рады у лёгка. Яны адстрэльваюць імгненна. Вось гэтых ворагаў яны просто, бачыце, адзін стрэл і канец. Так, гарматы, дарэчы, пакрыху скончваюцца ў іх рэсурсы. Давайте палепшым заводы на нашай ядра. Я заўважыў, што яны літаральна, ну, як бы не поўнасцю пустыя, але яны пакрыху апусташаюцца. А, можа быць, з таго, што я іх палепшыў. Так, мне падаецца, у іх сховішча проста павялічылася. Не, з гарматамі хутчэй за ўсё ў парадку поўным усё. На старонцы пашырэнняў можна даць пашырэнню дазвол працаваць і ў рэжыме інкагніта. Добра, але гэта хутчэй за ўсё перазагрузіць мне старонку, а я баюся, што я згублю тады прагрэс. Таму мы гэтага рабіць зараз не будзем. На наступны раз паспрабуем. Так. База 10 000. Чакаем, паскараем, просто сядзім. Што мы маглі бы яшчэ? Я жадаю паглядзець вось гэтыя вежы, ну, уран там і маланкі, вось гэта ўсё я жадаю. Ёсць вежа яшчэ нейкая абарончая. З урана робіць шчыты. Кожны шчыт блакуе одну атаку. 50 000 один такі каштуе. Ё-моё. Так. Добра. Мне падаецца, хапае зараз. Не хапае яшчэ. Толькі патрэбна? А, там 18 000 на наступны ўзровень. Ё-моё. Ладно, чакаем.
Добре. Паскараємо. А пошкоджені будинки, яны калі лечацца? Просто з цягам часу альбо ў канцы ночы? Так, у канцы ночы максімальна здароўя атрымліваюць. Так, пачакайце, становіцца складаней. Наступная хваля будзе мець босса зомбі. Ага. Яны вельмі моцныя і могуць знішчыць вашу базу ў секунды. Боссы будуць з'яўляцца кожныя 10 хваль і становіцца ўсё складаней, чым даўжэй вы выжываеце. Давайте паглядзім, раз уж босс. Босс про 45 секунд. То бок, па сутнасці, мне ўжо позна нешта рыхтаваць тут. Нават калі я вежу нейкую пастаўлю, гэтая вежа можна палепшыць толькі. Давайте палепшым. Раз уж такая справа. Я не ведаю, з якога боку ён прыйдзе і чаго мне чакаць. Я ўсё проста ўкіну ў абарону зараз. Не ведаю, наколькі моцны гэты босс. Ці можна... Давайте выраб стрэл паскорым яшчэ. Увогуле да максімума, а там ужо як хопіць. Каб проста эфектыўнасць вырасла. Не хапае сталі і гэтых самых. Цаванага дрэва. Это управляю? Ну, павінна ж хапаць зараз, не? Вось, гэта выправілі, і сталь. І зараз жалеза не хапае. Ну, вось, па тыпу, па ланцужку прыйшлі, што мне рэальна патрэбна. Роўна, каб хапала ўсяго. Ну, стрэлы яшчэ чакаць, пакуль накопяцца. Ладно. Это, па сутнасці, максімальна эфектыўнасць завода па стрэлах. Адкуль ён ідзе? Ён ідзе з іншага боку мапы, і у нас нават трывожная музычка і зацямненне. Як ён выглядае? А, ну я зразумеў, тут вельмі своеасаблівая, карацей, графіка. Ён нічым не адрозніваецца ад папярэдніх, і яны больш на прывідаў падобны, чым на зомбі. Тыпу гэта зомбі, каб вы разумелі. Гэта тыпу зомбі. І ён ідзе злева, так? Давайте гармату яшчэ. А, босс уже прыйшоў, якая мне розніца, правильно? Так, я зразумеў. Ён руднік мой вынесе адзін. Супраць яго бы добра было бы, канешне... Так, добра. Знёс 3 будынкі. І гэта яшчэ не канец ночы. А што у нас яшчэ засталося? А чаго мы чакаем? А, тыпу ноч пакуль не скончыцца, яно будзе працягвацца, так? Адбудоўваем па новай гэта ўсю справу. Я так разумею, гэтыя меткі выключна, каб нагадаць мне, дзе што ў мяне было. Я спадзяюся. Добра, ад яго адбіліся. Я зразумеў, на босах, па сутнасці, гэта момант, калі мне сапраўды патрэбна абараняцца, прям. Што я яшчэ магу? Так, у нас там... А, 5 пунктаў... Не, у нас накапілось, карацей. Зомбі ігнаруюць транспартныя ланцужкі, добра. Хуткасць здабычы на 12% падвысіць. А давайте. Няхай будзе. У нас застаўся яшчэ один пункт. Я падумваю палепшыць што-небудзь, але ж гэта агульную пашкоджанне, так? Альбо спецыялізацыя па вежах. Больш здароўя ў будынкаў на 3%. Пакуль не ўпэўненая. Мне падаецца, эканоміка, насамрэч, самае моцнае, што мы можам зрабіць, і працягваць трэба біць у гэтую кропку. Проста яна раптоўна даражэй становіцца даволі моцна.
Варта... Нет, нам эффективнее будет. Давайте просто вось. У крыты пойдем некие. Верагодность крыта 5 пунктов. Пойдем у верагодность крыта. Потому что подвысить наше пошкоджение вельми моцно, коли пошастить. А так покуль 18 тысяч чакаем. Ну реально, стрелы покуль за день не наробятся достатково. Не только проблема. Вежа полностью заполнится. Добре. Новая ночь. Але я її буду ігнорувати. О, раптовна, глядите, ціла мапа червоних кропок. Я зараз на звичайній худкості навіть буду глядіти. Раптовна кількість ворогів виросла. Зрозумів. Тоді давайте дадим ще гармату ось сюди. І ось сюди. На оборону. І можна навіть ось сюди. Это гарматы усе йдуть максимальний узровень. Тому що вельми раптовно виросла кількість. Это, ну, я зрозумів, кожна зміна, кожна десятка — это велика розниця. А поліпшення для бази потрібно все ще. Нікуди не поділося. Чекаємо. Набрали. І реклама. Цікаво, вона не по таймеру спрацьовує, або на повну кількість там діянів, або комбінація ніяка. Так, 18 тисяч єсть. Чудовно. На цивілізацію 4 відправляється 10 тисяч. Дякую велике, очень Петейто. Есть у нас база. Что мы можем? У нас усе яшчэ нам толькі на наступным узроўні адчыніцца уран. І спяшацца няма куды, але ўжо можна дадаць яшчэ больш руднікоў гэтых. Цудоўна ёсць. Іх адразу на максімальны. У ідэале на максімальны разагнаць, дарэчы. Зараз мы гэтым займемся, мы зараз усе рэсурсы на гэта кінем. Адзінае, я, можа быць, дадаў сюды яшчэ абароны, бо тут ужо месца такое падвырастае у нас. І на цивілізацію 7 яшчэ 1000 адпраўляецца. Дзякую вялікі. Займаюся выключна зараз руднічкамі нашымі крышталёвымі. Бо спатрэбіцца нам шмат. Так, пачакайце, у мяне наушнічкі зараз разрядяцца. О, і ноч пайшла. Усё, наушнічкі на месцы, не разваляцца по дарозе. Так, з дадачай новых веж усе сталі, ну, з якого боку не падайдзіце, яны абавязкова будуць у дыяпазоне 2 веж, як мінімум. Можа быць, вось нават 3 вось у гэта месца. А яны рвуцца адразу да базы, максімальна кароткім шляхом. А ці магу я сценамі кантраляваць іх? Я зараз не ўпэўнены, але мне падаецца, у гульні ёсць яшчэ дадатковы слой, пра які я не ведаў. Карацей, калі я правильно зараз разумею, мне падаецца, яны, ну, розум, карацей, ворагаў, яны абавязкова ідуць у кропкі па самым кароткаму шляху, пры гэтым вольнаму шляху. Можа быць, яны заўсёды будуць біць у кропку, якая самая слабая па здароўю? Вось гэта яшчэ пытанне. Калі так. Цікаво було б побудувати стіни і трошки поекспериментувати. Скільки стіни коштують? 30 усього. Ага. Я не навод... Блин, что я там поставил? Не, что я не поставил.
Вось так. Сцяна у нас. І што яно робіць? Я нешта не разумею трохі. А як яно працуе тады? Яно звязваецца... яно звязваецца толькі з мінераламі і з вежамі нават не звязваецца. І з іншымі сценамі. З чым-небудзь яшчэ? Не, толькі з мінераламі. Зразумеў. Яны ўсё роўна праходзяць тут. Мне цікава. Што калі я заблакую ім шлях? Поўнасцю. Так. Гэта просто эксперымент зараз. Вось так зробім. Што я зараз спрабую паэксперыментаваць? Я спрабую даведацца. 3000 здароўя. Ні халера сабе. Што гэта, мне цікава, як будзе працаваць сцяна. Ворагі будуць спрабаваць прабіцца скрозь яе, альбо абысці. І ў якой сітуацыі. Бо тады, калі мы можам кантраляваць, як ідуць ворагі, мы можам стварыць для іх паміральную яму. Так, 3000 уйдзе на паляпшэнне гэтых веж. Адзінае, што ворагі хутчэй за ўсё паміраць вельмі хутка будуць. Ось гэта я памылачку зрабіў. А можна адмяніць? Блін, ну ладно. Як бы не блага, але я бы пайшоў сюды хутчэй. У верагоднасць крыта я забыўся, што я ў крыт шоў. Ладно. Да боса я павінен усё яшчэ, мне павінна хапіць да боса. Атрымаць крыты сабе. Вось, назіраем, як паводзяць сябе ворагі. О, далёка ж можна аддаляцца. Так, новы тып ворагаў, нейкія ўзмацнёныя, больш плотныя. І яны дабягаюць... Блін, яны не дабягаюць да сцяны. Я так разумею, што яны будуць атакаваць сцяну па выглядзе. Ну так, я іх забіваю даволі хутка. Сцяна іх утрымае. Сама вежа, напрыклад. Напрыклад, у вежы 1000 здароўя. У самай таннай сцяны 3000. Каб вы разумелі розніцу, так? То бок вежы, па сутнасці, вельмі... сцены вельмі моцная штука. Іх варта будзе будаваць. Давайте по усяму перыметру расставим. Яны супер танныя. Калі патрэбна, я буду потым прадумваць, як лагістыку рабіць скрозь вежы. У мяне яшчэ 34 засталося. Уран гэты пакінем, каб мы яго маглі здабываць. Ён нам вельмі спатрэбіцца. Ёсць. Ну і ўсё. Гэта нават самыя простыя сцены. Апгрейды каштуюць амаль нічога, то бок усе сцены мы палепшылі, і яны сталі 4500. Яшчэ одно паляпшэнне, і яны ўжо 7500 кожная сцена. Гэта гіганцкая проста апгрейды. Блін, давайте я ўжо да максимума разгонім. Вось так. Ну, не да максимума, вось да жоўтенькіх. 12 000 кожная сцяна. Тут босс ніякі не пройдзе. На жаль, кантраляваць поток ворагаў мы не можам, і таму... вось гэта памылка тут была. Зараз я выпараўлю сваю памылачку. Гэта мы прададзім. Паміральную яму мы, на жаль, не зробім, таму будзем рабіць, што зробіцца. Без паміральнай ямы. Добра, можна паскарацца. Сядзім, чакаем. Нам патрэбна паляпшэнне па сутнасці для галоўнай базы зараз. Набояў хапае паўсюль. Усе поўнасцю вежы настакаваныя. Рэчы, вось гэта можна прыбраць. І паставіць новую вежу вось тут. Ось таким чынам. Ну і вось, нават калі яны будуць атакаваць,
Іх пашкоджанні нават самыя моцныя, гэта жарт. Яны, гэтыя сцены літаральна проста кранаюць трохі. Вось тут набегла шмат даволі. Ну так, глядзіце. Гэтай сцяне нанесена у яе 12 000 здароўя. Дарэчы, даволі пагражае, я скажу. Я бы сюды, можа, паставіў нават яшчэ вось так. Вось так зробім. Таму што тут сабралося і накідалі так сцяне адной. Усё. Добра. 2 скілл-поінта давайте. Яшчэ пашкоджанне ад усіх веж. І чакаем, пакуль не набярэцца 5 пунктаў. І тады з гэтым пунктам мы дадзім сабе верагоднасць крыта. Чакаю накаплення рэсурсаў для галоўнай базы. Амаль гатова. $52 000. Нам крышку не хапае. З гэтага боку падступаюць. Даволі шмат набегла справа. У прынцыпе, сцены вельмі затрымліваюць ворагаў. Гэта спрашчае ўсю задачу. Наколькі я бачу, насамрэч, выглядае так, што базу прыйдзецца будаваць. Там далей дададуцца шчыты, якія будуць блакаваць адну атаку ад ворагаў па сцяне. У выніку, а могуць вежы атрымліваць шчыты? Не, вежы не атрымліваюць шчыты, толькі сцены. У выніку логіка такая, я так разумею. Першым радком ідуць сцены, да якіх абавязкова трэба правесці дадатковыя шчыты, каб абараняць сцены. Потым ідуць ужо і розныя вежы, ўжо ў залежнасці ад сітуацыі. Веж усяго 3 тыпа. Маланкі, якія яшчэ нават не бачыў. Гэта нашыя стрэлы, лучнікі нашыя, і гарматы. Гарматы наносяць атаку па плошчы, наколькі я заўважыў, запаволіваюць. Зараз пагляджу. Не, падаецца, не запаволіваюць. І рэклама. Нібы мы ў Замбезіі жывем. Дык вось прыкладна яна і ёсць. Набягаюць тут усялякія. Не хапае яшчэ 3 пунктаў, мы атрымаем сабе крыты. Там невялічкі шанец крыта усяго 5%. Але нават гэта будзе моцнае паляпшэнне. Таму што зараз верагоднасць крыта адсутнічае. І гэта вельмі змяняе сітуацыю. Так. О, блин, мне на галоўную базу хапае. Паляпшэнне для галоўнай базы. Толькі што вот адчынілі вежу, маланковую вежу. Так, атакуе шмат зомбі адначасова. Страляе маланкай, якая потым распаўсюджваецца, ну, карацей, ланцужковая маланка будзе. Патрабуе электрычнасці, якая робіцца ядернымі рэактарамі, якія патрабуюць уран. Ну, окей, зразумеў. На цывілізацыю 4-9500 дадаецца. Дзякуй вялікі. А раптам гэта мы тут набеглі і набудавалі. Ну, цывілізацыя зомбі тут была, і мы пайшлі перашкаджаць цывілізацыю зомбі. Так, у нас 3 рудніка можна паставіць яшчэ. Руднічкі у нас адразу ідуць угару. Мы адразу іх максімальна паляпшаем, наколькі можам. А я ўсё палепшаў. Я рэальна ўсе руднікі палепшаў. Так падаецца ўсе руднікі. Крышталёвыя. І мне нават месца і для яшчэ аднаго рудніка засталося. Мне трэба знайсці, дзе іх некалькі. Тут край мапы увогуле, і так там нармальна ворагаў. Давайте рухацца далей. Блин, тут на поўдні ёсць нармальная такая колькасць. Вось тут цэлы кластер такі вось ёсць. Я б, можа, туды рухаўся. Альбо на захад. А мне падаецца, кшталт базы будзе вельмі ўплываць на тое, як нам добра бараніць сцяне. Блин, ну там на захад амаль нічога няма, насамрэч. На поўдзень трэба рухацца для крышталікаў.
На цивілізацію 7 відправляється 100, на цивілізацію 4 900, гэта я ўжо казаў, выбачаюся. Так, ну ладно, один руднік яшчэ не нагоды, каб толькі гэтым займацца. Давайте займемся здабычай урана. Шчыты толькі на 9 узроўні. Мы можам рэактар пабудаваць. Дарэчы, давайте базу, конкретно нават не базу, а сцену пабудуем. Сцена пойдзе на поўдзень. Адразу я просто зраблю тут канструкцыю пэўную. Вось так. Блин, я пабудаваў канструкцыю пад ноч. Гэта я разумненькі, так? Блин, гэта сцену просто давайте продадим. Это я не вельмі удала, насамрэч пачаў будавацца ў самую ноч. Уран здабываецца, але, на жаль, нікуды не ідзе. Я пасля ночы гэта і буду адбівацца ўжо. Вырашаць, што з гэтым рабіць. Пашкоджанняў не хапае. Мне падаецца, трэба паляпшаць яшчэ і абарону. Ноч амаль скончылася. Цудоўна. Давайте так, тут гэта ўсё пасносім. Так, усё продавать мы не будем, вядома. Вось так зраблю, таму што нам усё роўна далей на поўдзень ісці. Гэта мы продадим. Дададзім яшчэ вежы сюды. Раз, два. Тут 3 зробім. І нам спатрэбіцца гарматы яшчэ. Вось так. Ёсць. Робім транспартную сістэму. Туды вядзем. Вось так. Транспартная сістэма паляпшаецца. Ёсць. І можна зараз заняцца... Зараз спатрэбіцца значна больш набояў пойдзе, але гэта нарм. Хоць куды сцены пойдуць. Далей, нам патрэбна урана. І я сюды на самы ўскрай, на самы край, давайте. І мне іх ёсць. Давайте тады, раз уж такая справа, я магу іх некалькі паставіць. Вось тут у нас даволі шмат прыбягае. Не, пачакайце-ка, не... Ну так, давайте вось сюды. Блин, дыстанцыя вельмі маленькая, зараз зразумеў. Трэба паглядзець, дзе атака асноўная адбываецца, і потым ацаніць, дзе ў нашай базе праблема. Куды можна паставіць гэтыя вежы. Бо дыстанцыя іх вельмі кароткая, я так разумею, але яны моцныя. Пашкоджанні 400. Ну так, пашкоджанні самы высокія ў гульне. Праблема ў тым, што яны... І атакуюць адразу шмат ворагаў, праблема ў тым, што яны маюць кароткую дыстанцыю. Трэба ведаць, дзе слабая кропка вашая. Дзе збіраецца шмат ворагаў. Так, я казаў палепшыць сістэму абароны, і зараз гэта мы зробім. Вось так, хаця бы да блакітніка. Гэта які ў нас узровень 5, так? Добра, хаця бы да 5 ўзроўню ўсё паляпшаць. Падаецца, гэта ўсе і былі. Маланшка толькі у нас не палепшана. О, маланшка шмат каштуе на паляпшэнне. Добра, зразумеў. Не кранаем гэта проста так. І у нас ёсць яшчэ адзін руднік. Цудоўна. З руднікамі крышталёву сабраліся. Колькі нам на базу патрэбна? 140 000. Гэта не настолькі касмічная нейкая лічба, мне падаецца. Нормально. Урана, так, электрычнасці у нас хапае. Мы вежу гэту можам палепшыць нават яшчэ. О, вежа будзе вельмі моцная. Тыпу, вежа, одна вежа, один стрэл. Колькі, як часто яна страляе? 2 хуткасць у яе. У яе хуткасць амаль такая ж... Ну, яе супадае хуткасць прыкладна з гарматамі. О, дарэчы, сцены не палепшаў. Вось так зробім. Пры гэтым не гледзячы, я ўжо сказаў, што яна вельмі моцная. Як вы бачыце, не той, каб хутка яна забівае. Ворагі становяцца ўсё мацней.
Дзе больш за ўсё пашкоджаная сцяна? Ну, па сутнасці, самая пашкоджаная сцяна якраз такі каля вежы. Так што я вельмі ўдала паставіў. Мгм. Так, ацэньваем пашкоджанні, пакуль ноч не скончылася. Дзе-небудзь яшчэ хваля нанесла больш пашкоджаннем? Не, вежа стаіць у правільным месцы. У самым слабым, насамрэч. І нашым канты ўвогуле транспартную сістэму можа варта паляпшаць, бо мне падаецца, мы пакрыху упіраемся ў яе здольнасці. Оп. Асабіста вось тут, мне падаецца. Цудоўна, выглядае добра. Можа памятаеш гульню кропкі, трэба на аркушы ў клетку захопліваць тэрыторыю. Па дызайне зараз падобна. Так, ёсць падабенства. Вядома, што ідэя зусім іншая. Вось, але па клетачках пакрыху мы расстаўляемся і развіваемся. У нас не хапае яшчэ аднаго пункту, то бок адной ночы, і мы зможам палепшыць крэтынам. Мы ў кропкі, па-мойму, у школе гулялі. Ёсць. Шчыты кажуць, толькі 9 ўзровень нам патрэбна, далёка яшчэ. Электрычнасці не хапае. Электрычнасці не хапае на нашу вежу, так? Ну, як мінімум тое, што нам не падказвае. Электрычнасць уходзіць, наколькі я ведаю, толькі на вежы. А чаму? Яно ж запаўняецца. Мала, што ли? Мне падаецца рэсурсаў. Зараз мы пакрыху, падаецца, набою не хапае. Так, я гляджу, вежа пакрыху пусценькі. У нас амаль ноч. І у нас палова веж пустая ўвогуле. Так, давайте пачнем з завода, які робіць стрэлы. Ядра палепшым на пару ўзроўняў да блакітнага. І зараз разбіраемся з недахопамі рознымі, так? Жалеза палепшыць. І яшчэ раз палепшыць. Жалезам праблему вырашылі. Так. Далей нам патрэбна сталь. На 2 ўзроўні. Дрэва на 2 ўзроўні. І... Ну, там атрымліваюцца апрацаваныя дошкі і дрэва. Давайте так будем называть. Ось. І калі верыць яму, то нам не хапае электрычнасці. Нешта... Так, сабе давайте яшчэ адзін пабудуем. Это павінна дакладна вырашыць праблему. Ужо кажа недахоп урана. Добра. Это прасцей выправіць. Цудоўна. Оп, зноў рэклама. Чакаем. Ёсць. Ну, цудоўна. Падаецца. Транспартную бы сістэму яшчэ разагнаць, таму што мне падаецца, вось гэтая лінія, яна пад напругай. Так, нідзе не скончваецца у нас набояў. Набоі пакрыху праблемай становяцца. Гульня ўсё ж такі па тыпу разганяецца. Яна проста разганяецца на лёгкай складанасці, яна разганяецца занадта павольна. Вось, мне падаецца, вось звычайная яна камфортненькая самая. У мяне ёсць час, як бы, заўважыць свае памылкі і вырашыць іх. Угу. Ну, нормально. Колькі патрэбна? 140 тысяч для паляпшэння базы. Да халера.
Наша продолговатая база крыху по крыху ідзе далей вось гэтага месца. Тут цэлы кластер крышталікаў, і я думаю, што гэта надоўга мне. Я думаю, што хутчэй за ўсё я базу буду пераносіць неяк, ну, па тыпу вось так яшчэ развіваць у гэты бок. Нагадваю, што моя мэта абараніць вось гэтую кропку. Неважна што, яна павінна перажыць. Мне падаецца, стрэлу ўсё роўна не хапае. Стрэлу ўсё роўна на дэфіцыце. Давайте яшчэ адзін завод паставім. Так, ён кажа, што не хапае сталі і дошак. Добра. Давайте поставим сталь и дошки. Сталь и дошки. Ёсць. Звычайнага дрэва у нас таксама зараз стаў недахоп. Але гэта не такая праблема. І звычайнага жалеза. Это таксама лёгка управляецца. Давайте про запас, каб железа было. З гэтым у нас павінна хапаць як мінімум стрэл, я думаю. Гарматы, падаецца, прадукуюць у дастатковай колькасці. Я бы, можа, паставіў яшчэ адзін завод, каб дакладна быць упэўненым, што ўсё ў парадку. Давайте вось так паставлю. Вось. Бо гарматам самае простое, ім патрэбна толькі жалеза, нічога больш на апрацоўку, ніяк складанасцей ніякіх няма. У мяне дысканектнуўся OBS. Увогуле знік інтэрнэт. Спадзяюся, што зараз вернецца. Так, я спадзяюся, рэальна гэта спадзяюся, вельмі кароткі. Так, у мяне інтэрнэт вярнуўся, OBS усё яшчэ не вярнуўся. OBS ажыве. Так, мне падаецца, падключылася ўсё, так? Не, OBS? Чат падключыўся ў OBS. І у нас яшчэ і галасаванне хутка скончваецца. Так, пачакайце, давайте я гульню хоць прыпыню. Гульня ідзе. Так, мяне вярнула? Мяне яшчэ не вярнула. Всё, рэканектнула. Я вярнуўся. Гэта быў нейкі перабой з інтэрнэтам. Нейкі нечаканы перабой з інтэрнэтам, абсалютна незразумела чаму. Вось, я вярнуўся. Я тут, усё ў парадку. Добра, у нас скончваецца амаль галасаванне. У нас у лідарах зараз цывілізацыя 4. Давайте я зараз спіс лідараў хуценька гляну. Што у нас увогуле па спісу лідараў? Зомбі перагрызлі дрот. Ну вось, транспортыроўку нашу зламалі. Што у нас у топе? Цивилизация 4 на первом месте, на другом месте Broken Age 43100, а на третьем месте Arkham Age Rises 43000, на пятом месте, на третьем месте Arkham Age Rises, на четвертом Half-Life 1 Cup, на пятом месте 39500 Blade of Darkness. Ось такі прикладно у нас расклад. У принципе, мы так-то боты зноў перамаглі. Ну, жутасць такая. Ось. Не ведаю, што зараз. Просто прерваўся інтэрнэт. Абсолютно раптоўна. Там пакуль быў збой на Devil May Cry 5 100-500 дайсаў прадзелі. Ага, я зразумеў. Ага, добра. Зараз дадам. Чакайце-ка, у мяне 5 пунктаў. Пакуль у нас збой быў, у мяне з'явілася 5 пунктаў на крыты якраз. Цудоўна, у нас ёсць крыты. Зараз кожная вежа атрымлівае 5% шанец нанесці крытычнае пашкоджанне, а гэта заўсёды добра. Хаця бы з 0% на 5%. Добра. У нас усяго хапае, падаецца, так? Глядзім гэтую ноч. У нас не хапала гармат. Ну, гэта ядраў для гармат, пардон. Так, мне падаецца, тут патрэбна ставіць вежу маланку. Таму што яны рэгулярна сюды прыходзяць. Вось так зробім. Даволі шмат памёрла тут. І тут яшчэ высокія пашкоджанні. Давайте маланку яшчэ сюды бахнем. Вось так. Усё ж такі. Вось так.
Гэта самыя асноўныя кропкі, куды нам б'юць. Я думаю, гэтага павінна хапіць тады нам. Так, давайте сюды яшчэ одну дадатковую гармату. На ЗСИФ отправляется... Колькі у нас? 800. Дзякую вялікі. Зноў, я так разумею, праблема ў прабелы, так? Яна ў першы раз не адправілася. Так, дадатковы прабел там. Прыбяру потым, каб прабелы лішнія ўлічваліся таксама. Просто пры праверцы яно вось так працуе. Гэта я не ўлічваў, калі рабіў. Электрычнасці не хапае. У сэнсе электрычнасці не хапае. Настолькі не хапае электрычнасці. Вось так, максімальная электрычнасці будзе з урана рабіцца. Ёсць. І на Broken Age яшчэ 5000. У нас, я так разумею, што Broken Age у нас трапляе на першае месца, калі я не памыляюся, так? Так, Broken Age зараз на першае месца. 48100 і цивілізацыя на другом. Зараз панесецца. У нас зараз босс яшчэ і будзе. Пакуль босс, давайте пашкоджанні. Па крыху ўзнікае неабходнасць, каб выраслі пашкоджанні. Радыус. Тут ёсць падвышэнне радыуса маланкі. Але маланак у нас не так шмат. У нас больш за ўсё гэтых самых. Візантик адпраўляе яшчэ на цивілізацыю 4000. Дзякую вялікі. Давайте падвысім... Так, вось такім чынам падвысім. Даволі танна атрымліваецца па аднаму пункту. Я думаю, так, варта по одному пункту покидать паўсюль, потому что один пункт ўсё ж таки, ну, яно вырастае кошты ў 2 раза там далей, калі прасоўваць штосьці ў адной галіне якой-небудзь. Ёсць. Чакаем. Можа быць, варта яшчэ транспартную сістэму. Бачыце, транспартная сістэма наколькі нагружаная зараз. Можа быць, яна перагружаецца ўжо. Я не ведаю, як мне даведацца, наколькі яна нагружана ў гэты пэўны момант, і варта ли мне бянтэжыцца наконт гэтага. Я б яе палепшыў у любым выпадку зараз. 20 000 патрэбна. Давайте. Уся транспартная сістэма ў чырвоненьку адпраўляецца. На цивілізацыю 4 яшчэ 1000 атрымліваецца. У нас цивілізацыя 4 ўсё яшчэ на другім месцы. Ёй патрэбна 1100 як мінімум, каб дабрацца. Нават не 1100, і патрэбна 1200, таму што абавязкова трэба перабіць папярэднюю гульню. Яшчэ 500 на цивілізацыю 4, дзякую вялікі. Ідзе бойка за першае месца, у нас застаецца колькі? Там трошкі таймер наслоіваецца. Але мне, можа, патрэбна падложку якую зрабіць пад таймер. Давайте я пад галасаванне зраблю падложку. Ён не так часто з'яўляецца, і ён важны. Давайте я зараз літаральна дадам нейкую. Таймер. І... Я дадам пад яго. Можна тут? Бэкграунд. А неяк, типу, ён ёсць? Ёсць ці не? Як яго ўключыць? Ну, ён у мяне ёсць, типу, бэкграунд. Чаму ён не паказваецца? Можа, з-за таго, што таймер зараз лічыцца, ён... Давайте я верхнюю частку паспрабую. У лейблачкі хаця бы дадаць. І на лейблачкі я не пабачыў. Так, на цивілізацыю 4 яшчэ адпраўляецца 1000. Я так разумею, там у нас змяніліся лідары. Цивілізацыя 4 зараз на першым месцы. Блин, я хутчэй за ўсё з таго, што таймер зараз адлічвае, я не змагу змяніць. Ну, канкрэтна зараз. Прыйдзе свой іншы момант. Альбо вось так. Давайте... Я не ведаю, чаму ён не паказваецца зараз. Не паказваецца, ні халера. Што там? Оп, рэклама пайшла яшчэ. Менш за 3 хвіліны засталося. Зноў прабелы, так?
Так, там реально пасля чацвёркі яшчэ прабел. Sgt. Pepper. Гуня не дадалася, і табе твои 500 пунктаў павінны былі вярнуцца назад. Но застаецца літаральна менш за 2 хвіліны гэтай бойкі. Рызні, я б сказаў. Я так разумею, што цывілізацыя 4 замацавалася, у нас заўтра будзе 4-я цывілізацыя. І у нас яшчэ і босс. І драматычная музычка. Оп. Я пакінуў на драматычнай музычкі на паўзе. Там, мне падаецца, ўсё роўна прабел. Так, ўсё роўна прабел у канцы. Пасля 4. Civilization 4, і там у канцы прабел. Дайсе павінны былі... Дайсе павінны былі вярнуцца. Яны вяртаюцца ўвогуле. На тое, як я спрабаваў, яны імгненна вяртаюцца ўвогуле. На тэстах. Пасля 3-го штраф. Не, ну, гэта мне як бы патрэбна. Амаль, Sgt. Pepper. Зараз ты просто паведамленне ў чат пакінуў. Застаецца менш за хвіліну. Драматычны момант. Цывілізацыя 4 зараз на першым месцы ўсё яшчэ, Broken Age на другом месцы. Зараз будзе, карацей, хтосьці заснайперыць усё ж такі Broken Age, я так разумею, апошні момант. Застаецца менш за хвіліну. Таймер ідзе. Мне бы яшчэ дадаць, карацей, драматычны таймер пад канец галасавання на апошніх 10 секундах. Зараз зноў прабел. Sgt. Pepper. Я жадаю бота гэта хоць зараз выправіць. Шчыра. Я зараз, можа, гэта і зраблю, але ўжо калі пасля гэтага галасавання. Галасаванне зараз кончыцца. Цывілізацыя... У нас усё роўна перамагла цывілізацыя 4, Sgt. Pepper. А я зараз літаральна выправлю бота. Так. Давайте-ка я залезу. Я зараз вам зламаю, карацей, бота яшчэ. Вы будьце шчаслівы ад таго, што у вас яшчэ і бот увогуле працаваць не будзе. Так, дзе ў мяне дадаванне гульні, каб падглядзець, як я там дадаю? Вось. Так, ладно, я просто... Так, усё, я знайшоў. Я зараз гэта хуценька выпраўлю. Так, бяру. І дадаю літаральна адзін радок. Оп. Оп, праблема вырашана. Усё, гэтая штука павінна... Спрацавала ж. Не, яно так не спрацавала ж. У канцы апошняе ўсё роўна з прабелам было. Усё. Я выправіў. У бота, у выніку бот зараз будзе нармальна ўспрымаць. Павінна ўсё працаваць зараз. Вось, калі будзе карацей знаходзіць гульню, нават калі там прабелы будуць па баках, усё нормально. Там будзе трошки прасцей. Жыццёваму палепшу. Так, бот з іншага боку прыйшоў. Босс прыйшоў зусім з іншага боку. Ага, і ворагі паблізу. Давайте з гэтага боку дададзім сабе 2 вежы. Ён прабіўся скрозь сцяну. Знішчыў нам одну вежу. Працягвае прабівацца ўнутр базы. Занёс ні халеры сабе. Босс прабіўся, карацей. Давайте вяртаем назад. І з таго боку, з якога я яго не чакаў увогуле. Так, вяртаем сабе ўсю нашу структуру. Транспортны вузел вяртаем таксама. Ось. Нормально так пашкодзіў. Варта, можа быць, можа варта нават сцены ўсе зараз. Хоп, падвысіць да блакітнага ўзроўню. Это один той же человек, просто супер відавочна. Не.
Глядзі просто я казаў, што сістэма та зроблена так, што аднаму чалавеку адзін чалавек можа прасунуць нават калі настырна рабіць гэта, то адзін чалавек прасуне. Калі прасоўвае некалькі чалавек, гэта як бы збіваць у групкі карацей. Прабіралам, дарэчы, дзякую вялікі за праверку, бо праверкі так складненька было бы зрабіць. Не, так, ўсё правильно, дзякую вялікі. Гэта праверка павінна была спрацаваць зараз. Усё парадку, значит, працуем. У нас ёсць толькі адзін пункт, а мне казалі, што пасля боса даецца больш, не? Досведу. Давайте радыус маланкі няхай вырасце. Вось, маланочкі даволі моцныя. Трэба накапіць 140 тысяч, каб палепшыць нашу базу, бо мы ўжо трошкі не вытрымліваем. Я зараз умацоўваю сваю абарону, але абарона гэта ўжо пачынае не хапаць, насамрэч. Трэба ісці далей, прыабшацца. Мне падаецца, у мяне ўсё яшчэ ядзер не хапае. Трэба паглядзець, як будзе ў канцы гэтага дня, у ідэале, каб гэтыя гарматы ўсе напоўніліся. Большасць гармат напоўненая, мне падаецца, нормально падаецца. Нормально. Слухай, калі на трох дэвайсах 3 лагіны пастаўлю, то мне ў 3 разы больш балаў будзе і нейкіх групак не трэба. Наколькі я ведаю, можа шэдоўбаніць Twitch. Наколькі я ведаю. Я не магу гарантаваць, я не магу абяцаць, што гэта будзе стратэгія нармальна працаваць. Вось, наколькі я ведаю, Twitch гэта таксама не любіць. Дык што, скаргу ісці пісаць? У сэнсе? На каго ты скаргу будзеш пісаць? Гэта ж розныя людзі, не? У гэтым-то выпадку гэта ўсё розныя людзі. Вітаю, Сэбіл Каотик. Новая гульня, так, мы увогуле гэты тыдзень гуляем па галасаванню, то бок спіс справа зверху, мы цэлы тыдзень абіралі тое, што выпадае з гэтага спісу. Вось, і у нас у выніку вось мы тут. Гэта гульня ўвогуле бесплатная, калі цікава, York.io, яна літаральна просто, вы заходзіце, гэта сайт. Вось, ёсць версія платная ў Steam, яна без рэкламы, гэта з рэкламы я гуляю. Вось. Гэта адначасова Tower Defense і Factorio. Такая, па тыпу спрошчаны Factorio, і мы абараняемся, робім, як вы бачым, тут рэсурсы ўсе збіраюцца, перасылаюцца, трэба рабіць ланцужкі, і у нас, у прынцыпе, даволі абмежавана рэсурсаў. Блін, так, мне падаецца, з гэтага боку нармальна яшчэ. Трымаемся. Падаецца, стрэл прыйдзе. Не, стрэлы хапае. За дзень нам столькі стрэл зробіцца без праблемаў. Жарты жартамі, а мне таксама падазрона ўжо. Пры ўсёй любові да цывы, канешне. Просто па стрымам зайдзі ў адмінку і пачытай паведамленне ад 3 юзераў. Такой магчымасці няма, чат асабіста, і ў адмінцы не той, каб шмат чаго. Вось, не. Завтра подлучыць 4-го англамоўнага бота. Ды не, я шчыра веру, што гэта сапраўдныя людзі. О, нам нават рэкламу яшчэ так самага стымаўскай версіі падкінулі. Так, давайте... гэта іх хуткасць. Як хутка ядра лётаюць. Давайте. Блін. Чаму я не магу яго адчыніць? У сэнсе я не магу яго адчыніць. А чаму? Тыпу, у мяне гэта самы скончыўся? Трыальны перыяд? Альбо што? Што за халера? Давайте іншы возьмем. Хуткасць фабрык.
Во, фабрики... А, я зразумеў, я спрабаваў другую здольнасць взяць, калі у мяне першая не была ўзята. Добра, ну хуткасць фабрик будзе. Больш. У адмінца можна глянуць усю гісторыю паведамленняў кожнага юзера. Я ніколі гэтага не рабіў, таму для мяне гэта навіна зараз. Нават Рэгана можа. Окей. Будзем рабіць даследаванне. Рэкламу. Я амаль націснуў на гэту рэкламу. Яшчэ вось літаральна я клікаў у тым месцы. Так, а фіолетавыя гэта ў нас стрэлы. То бок стрэлаў у нас зараз перабор. У нас зараз іх больш, чым патрэбна. Разумеў. Блін, ну карацей, добра, чакаем, паскараем, просто чакаем. Мне патрэбна 140 000 на гэта самае. На новую базу. Оп. Так, налетаюць злева ў асноўным. Што у нас унізе? Унізе не той, каб вялікія пашкоджанні па сценах. Вось гэтае вузкае месца даволі. Але мне бентежыць вось гэты ўскраек. Ну, вось тут у нас даволі шмат веж. Адбіваемся файна, то бок зараз пакуль праблем няма. Але ўсё роўна даволі шмат. Мы пару начэй дакладна можам спакойна з гэтым працягнуць. Я баюся босса, хутчэй. У любым выпадку зараз гэта будзе паляпшэнне базы, мы чакаем яго. Вось, зараз павінна хапіць. Новы ўзровень базы. І гэта адчыняе апгрейды для ўсяго. Пачынаем мы ў першую чаргу з крышталікаў. Вось так. Вось так. Вось так. О, блин, нам яшчэ можна нават 2 руднікі паставіць. Давайте ў гэты бок развіваць, блин, развіваць базу. Зараз просто базу трэба вельмі асцярожна развіваць. Колькі мне веж будзе? 3, 4... Так, нармальна веж будзе. Я магу, у прынцыпе, вось тут адбудавацца. Вось так пойдзем. Пакуль уран гэта адрэжам. Вось так зробім. Ёсць. Пауза. Прадаем гэтыя вежы, таму што яны нічога рабіць у нас не будуць у бліжэйшы час. Так. Нам спатрэбіцца ўсё роўна паляпшаць нашыя руднікі. І пачынаем здабычу тут. Таму што нам спатрэбіцца на наступны ўзровень базы, нам спатрэбіцца зноў крышталікі кудысьці пашырацца. Усё роўна прыйдзецца пашыраць базу. Давайте адразу захопім як мага больш. Так, прадаем гэта. Прадаецца вельмі неэфектыўна, таму варта, ну, насамрэч, будаваць адразу добра. Мы губляем шмат рэсурсаў, калі прадаем. Не, я праверу, як бы, калі гэта вельмі бянтэжыць, то я праверу. Вось, калі нешта рэальна падазроная актыўнасць, для мяне не відавочна зусім. Калі ў мяне будзе, скажем так, я па прынцыпу прэзумпцыі невіннасці, так? Вось, калі ў мяне будзе хоць штосьці, ну, пацвярджэнне гэтага, то можна пацвердзіць. Але гэта, ну, тое, як оно зараз працуе, гэта тое, як задумывалася галасаванне. То бок, ну, група людзей галасуе за тое, што ім цікава. Вось і ўсё. Арэгана Детектив Civilization Mafia. Ось. Я буду удзячны, калі Арэгана праверыць, таму што, ну, як бы, калі ў яе жаданне, таму што прамышаць за гэта для гэтага я дакладна не буду. Ну, тыпу, блин, абавязкова праверыць. Мне нічога не абавязана. Вось, але так я буду удзячны. Ну, я сам абавязкова праверу яшчэ, таму што мне падаецца нармальна абсолютно.
Нічого такого звыш не адбываецца. Так, мы транспартную сістэму сваю разов'ем, бо тут будзе кабзда. Уран таксама нам спатрэбіцца. Давайте вось так зробім. Ёсць. Мне падаецца, мы пакрылі большую частку. Робім нейкае... Нам патрэбна будзе перамяжаць. То бок мы робім... Раскидываем некалькі веж, каб пакрыць як мага больш тэрыторыі гарматамі. Вось так, прыкладна. І вось сюды можа адну. Тут у ідэале транспартны вузел ён напрашваўся ўсё роўна. Так, пацвярджаю, у мяне 3 аккаунты. Магу іх не выкарыстоўваць, раз ужо так бянтэжыць. Прабачце, калі ласка. Не, ну, калі ты не жартуеш зараз, ты сапраўды так карыстаеш. Просто, ну, гэта паказвае недахоп сістэмы. Ну, тыпу... У мяне няма рэсурсаў, як гэта адсочваць. Ну, гэта як бы для ўсіх вас, для мяне становіцца відавочна. У мяне няма спосабу гэта. Ну, мне вядомага спосабу, каб адсочваць аднолькавых людзей. Калі Twitch гэта мяне ад гэтага ніяк не абараняе, то і я не магу ад сябе ад гэтага абараніць ніяк. Вось, гэта проста нічога я зрабіць гэта не магу. Так, і тут яшчэ транспартны вузел было бы добра. Ось сюды. А то не дацягваецца. Так, у нас гэтых веж значна менш. Іх трэба больш асцярожна раскідываць. Там, дзе будуць слабыя месцы, я адну пакіну сабе на потым. І пакуль гэта тут застанецца як ёсць. Дарэчы, паляпшаем руднікі далей. Сапраўды. Ага, зразумеў. Зразумеў, Очпатейта. Ну, то бок, гэта... Хацелася б, каб гэта былі не мёртвыя душы. Разумееце, я як бы, ну, разумею, што гэта такі недахоп. Маё жаданне было бы, каб гэта не былі мёртвыя душы, каб гэта былі сапраўдныя людзі, якія рэальна галасуюць. Ну, гэта маё жаданне. Вось. Я разумею, што, ну, па тыпу, добра, калі чалавек, ну, па тыпу свой, ўсё ў парадку, але хтосьці гэта можа карыстацца, і ў мяне абароны няма. Проста няма, падаецца. Нават 4 аккаунты. Не халера сабе. Не, блин, я просто... Ведаеш, у чым праблема яшчэ? Я не ведаю, ты можаш падманваць таксама. Разумееш, Очпатейта? То бок, ну, ты можаш зараз, па тыпу, просто казаць мне пра... Ну, просто жартаваць на гэту тэму. Я іронію праз інтэрнэт складаней чытаць, чым у рэальным жыцці, так? Вось. І таму баніць і забараняць гэтыя балы я нічога з гэтым рабіць не буду. Ён так і застанецца, і, ну, я буду сходзіць з таго, што гэта рэальныя людзі, таму што я б яму не верыў, ну, у сэнсе, што ён, ну, тыпу... А там беларус, ты ж не з памылкай нават нікнейм напісаў. Очпатейта. Там же акс ніякага няма. Ладно, жарт жартамі, але глобальна, ну, калі такое будзе, то, ну, у мяне не толькі шмат абароны ад гэтага. Блин, не халер, яны пачалі насіцца. 23 ночы, насамрэч, ужо пачынаюць насядаць. Мне падаецца, можа, боса нават не перажыву наступнага. Вось тут слабае месца, бачыце? Тут прабіваюцца. Нават не гледзячы ні на што, я думаў... Што мне тут гармата хопіць, насамрэч не, мне патрэбны тут стрэлы. Так, а маланак у мяне вельмі абмежавана. Як іх доўга забіваюць, давайте паляпшаць. Тут трэба... Вось. Не хапае рэсурсаў. Чакаю 6000, каб палепшыць усе гарматы адначасова. Оп. Ёсць. Гарматы ёсць. Мне патрэбна ўсё ж... Блин, прабіўся.
Ви же пачвара. А, у мяне тут вежы няма, зразумеў. Мне патрэбна тут вежа яшчэ одна. Давайте сюды маланку бахнем. Вось так, раптоўна. Яна павінна вырашыць гэтую праблему часова. Гэта не жарт, ну живучы ў Беларусі робіш шмат аккаунтаў, такое жыццё. Зразумеў. Зноў жа, па тыпу, на жаль. гэта вельмі сумна насамрэч ад гэтага становіцца, таму што як бы задумка была трошкі ў іншым. Ось, і збалансаваць гэта я не магу ніяк. Ну просто ад такога у мяне нават інструменту, мне падаецца, няма. У нас тут адбываецца арыгана, карацей, драма. Драма. Ось. А у сістэмы ёсць як бы кропка, дзе яе можна лёгка ўзламаць, ну, з галасаваннем, і гэта не патрабуе ніякіх інструментаў, калі глядзець, адышла папрацаваць. Арыгана, скажы мне, ты казала пра Shadowban, калі цябе Shadowbanіла, калі ты глядзела некалькі стрымераў, так? Ёсць такая справа, што некалькі чалавек глядзяць адначасова, адзін чалавек глядзіць з некалькіх аккаунтаў аднаго стрымера. Вось такі цікавы кейс, і я не ведаю, што з гэтым рабіць нават. Типу, ёсць ли ў Твіча нейкая штука, якая такое адсочвае? Гэта проста стварае вялікую інфляцыю балаў, ну ведаеце. Типу, тут нават як бы, калі падумаць, ну не проста, ну я зараз разважаю, як гэта з гэтым змагацца, вось, гэта стварае інфляцыю балаў, нават не гледзячы, адзіны момант рэгуляцыі, які я магу рабіць, гэта нешта рабіць з баламі, па тыпу гульня, якая шмат перамагала, яна атрымлівае ўсё менш і менш. Але гэта не тое, для чаго рабілася галасаванне. Галасаванне рабілася для таго, каб паказаць тое, што цікава людзям. Ось. Каб людзям было цікава. Ну, па тыпу, вам цікава штосьці, і мы гуляем у тое, што вам цікава. Ну, па тыпу, агульна, каб, напрыклад, збіраецца па тыпу 20 чалавек, так? Тых, хто актыўна сядзяць на стрыме, і яны сядзяць па краховінку, набіраюць балы і карыстаюцца імі ў выніку. Мы бачым тое, што цікава 20 людзям, так? Ну, па тыпу, тым, хто гатовы галасаваць за штосьці. Вось, камусьці пофіг, хтосьці проста глядзіць, і без розніцы, што глядзець, насамрэч. Вось, і гэта таксама нармальна. Вось, але тыя, хто жадаюць, яны могуць паўдзельнічаць, і такое вось узаемадзеянне яны могуць у выніку сабе атрымаць штосьці, што жадаюць паглядзець. Калі нават з аднаго, але на розных не баніць. Можна забаніць альтараў. Я не вельмі жадаю, разумееш, як бы гэта прэцэдэнт, якога не было дагэтуль, пра які я нават не думаў шчыра. Вось, мне ў галаву такое не прыхадзіла. І каб яго выправіць, яго трэба неяк сістэматычна выпраўляць. Праблема не аднаго цябе, і ты проста раскрыў гэтую праблему. Так, конечно, прабіваюцца, мне падаецца, так? Зверху яшчэ пашкоджанняў хапае. Ёсць верагоднасць, што я 10 базу прадзёбу за недахопа. Так. Мне падаецца... Так, вежы у нас стаяць паўсюль. Дарэчы, низ нешта ўвогуле не шкодзіць яму. Ён неяк моцна трымаецца. Верх чамусьці прабіваць больш за ўсё. Ўсё з-за таго, што я тут вельмі шмат гармат паставіў, а гарматы насамрэч не такія ўж і моцныя, як можна было бы падумаць. Так, ты у нас дастаеш сюды, так? Давайте, можа, сюды вось маланку паставім. Трэба будзе падумаць. Гэта, ну, гэта цікавая штука. Нечаканая. Зноў жа, калі гэта не сістэмнае рашэнне, якое не вырашае праблему поўнасцю, просто ведаеце, як бы пытанне, у мяне з'явілася праклятая праблема, карацей, у маёй сістэме, якую рашэнне якой робяць горш для самой сістэмы, чым, ну, па тыпу, не вырашаць яе. Вось такое цікавае меркаванне. Я думаю, але я спадзяваўся на цывільнасці і тое, што такой лухтой займацца не будуць. Ну, мне проста ў галоў нават не праходзіла. Ось. І тут як бы такое было бы раней ці пазней, такое бы здарылася. Так што тут трэба таксама разумець і
Якби мені не було такого, що я думав, що о, ніколи такого не відбудеться. Ну, я про гэты варіант просто не подумав нават. Так. Файна, мы зараз павысілі колькасць крышталікаў у секунду. Гэта дапаможа нам. Па набоях. Мне падаецца нармальна у нас па набоях. Адзінае, што можа быць палепшыць вось гэтых хлопчыкаў. Каб у нас было больш энергіі. Вось. Для маланак. Маланкі зараз... Ну, в прынцыпе, я просто пабудаваў новыя маланкі, але на потым няхай будуць. Гарматы, мне падаецца, яшчэ таксама праблема. Дайце-ка момант, я зараз кота вам уключу. Дайце-ка. Дайте момент, зараз кот буде. Рихтуйтеся. Рихтуйтеся до кота. Ви готові до кота? Давай, ОБС, очиняйся. Ну, ось. Тик. Кот. Куди б його поставити так? В принципі, там зліва зверху хоч яка-небудь інформація. Давайте зліва знизу буде. Во, я одразу подиматися почав. Ну, ти чого? Спи давай. Сел. Сидіть. Нечто нюхає повітря. Такий уже заспаний, ти мой хороший. Що такое? Ти чого глядиш? Почувай давай. Таки ладно. Ладно, пойду отпочивать. Я улегся назад. Так. У нас есть шмат крышталікаў. У нас есть яшчэ пункт навыкаў. Хуткасць фабрык. Альбо падвысіць здароўе ў будынкаў. Насамрэч пашкоджанне нам патрэбна. Нам патрэбна далей падвышаць пашкоджанне, колькі гэта магчыма. Так, ад рэкламы я ніяк тут не пазбаўлюся, гэта бясплатная версія на сайце, так што будзе вам рэклама. Так, дайце-ка... Ну, ўсё роўна гэта ад усёй рэкламы не выратуе, мае ідэі ёсць. Для наступнага ўзроўня, для 8-га ўзроўня нашай базы нам патрэбна 400 000. Це вельмі шмат. І ў мяне ўжо максімальная хуткасць здабычы зараз у крышталевых рудніках. Вышэй просто не будзе. Так, правильно же? Правильно, яны максімальныя ўжо. І больш я іх не пабудую. Трэба зараз паглядзець, што у нас адстае, можа быць нешта палепшыць. Да зялёненькага хаця бы. Не, до зелененького, до червоненького хотя бы. Может стены почать? Стены потребуют 88 000. Полный апгрейд их. Я думаю, стены я полепшу. Потому что уже пробивались. Треба утримливать ворогов. Это даст им до 30 000. Амаль у 2 разы подвысится. Цудоўна. Было бы файно почать шчыты робить, але до гэтага яшчэ 2 ўзроўня базы. Галоўнае, гэта далёка. Угу. Я не ведаю, як мне... Ну давайте, все ж таки я полепшу стены. Зараз я хваля пройде. Дзе яны прабіваюцца ў асноўным. Зноў жа, пад канец ночы я пагляджу, дзе просто больш за ўсё пашкоджанняў на сценах. Каб зразумець, дзе ў мяне недахоп пашкоджанняў. Ну гэта будзе я наношу менш за ўсё пашкоджанняў. Просто гэта таксама яшчэ не паказнік. Бачыце, тут велізарная хваля з гэтага боку, і тут прымаюцца нармальна.
О, вось тут слабенька. Слабенька вельмі. І ў мяне няма... А, вось яшчэ одну гармату мог поставіць. Давайте гармату. Ось так зробім. Няхай гармата будзе. І да яе транспорт не дацягваецца. Вось так яшчэ. Ёсць. Ну, падаецца нармальным. Набояў хапае паўсюль. Так, сцяна, мне падаецца, гэта самае лепшае, што я магу зараз зрабіць. Проста палепшаныя сцены. Далей я магу толькі пайсці ў паляпшэнне саміх веж. І я буду ў бяспецы. Бо я баюся, што праз 5 хваляў мяне могуць знесці. Ну, наступны босс. Ён рэальна можа мяне знесці, у яго ёсць верагоднасць. Мне для поўнага паляпшэння 72 тысячы для ўсіх на маіх гэтых самых лучнікаў. Яны 6 ўзроўня будуць. Давайте лучнікаў паляпшаць. Лучнікі пакуль выглядаюць самымі такімі моцнымі. У сэнсе таго, што ў іх высокая дыстанцыя, вельмі далёкая. Вось. І яны наносяць даволі салідныя пашкоджанні. Так. Угу. Ёсць. Так, у прынцыпе, калі глядзець на набоі, некаторыя вежы насамрэч губляюць даволі шмат набояў пры пастановачы, але толькі 4-ю частку. Да наступнай ночы яны амаль заўсёды, ну, яны заўсёды вяртаюць сабе ўсё, што ім не хапае. Вось гэта новая вежа адзіная, што будзе патрабаць шмат зараз. У факторы захацелася пагуляць, ведаеце, што? Пакалупаўся і такі, опа, і хочацца ў факторыю. Ну ладно. Так, я возьму у першую чаргу лучнікаў палепшу. Да лучнікаў 72 тысячы ўсяго патрэбна. Оп. Лучнікі будуць чырвоненькімі ў нас. Далей я сканцэнтруюсь на гарматах. Эту гармату, дарэчы, можа быць варта перанесці. Давайте перанесем. Я бліжэй да краю. Вось сюды. 56 тысяч на ўсе гарматы патрэбна. Даволі танна. Ну, просто частка гармат ужо палепшаная, таму гэта ўратуе. І реклама пайшла. А што гэта у нас вываліцца блакітненькая? Это электрычнасць у нас? Так, это маланкі вываливаюцца. Зразумеў. Ну, гэта нормально, таму што вежы, у прынцыпе, ўжо перапоўненыя. А тут... А, у нас адзін не працуе. У нас адзін... Блін, у нас адзін руднік увесь гэты час не працаваў. Давайте так. Блін, косяк, конечно. Гэта даволі... Ну, гэта важно, таму што зараз... Я, у прынцыпе, упіраюся ў крышталікі, у асноўным, кожны раз. Усё астатняе ў гэтым, ну, ў гэтай канструкцыі, яно не настолькі важнае. Я, дарэчы, думаю, зараз зрабіць скарот. О, тут транспартныя, вось такія. Трошкі разгрузіць. Вось так. Таму што тут і так ужо цягнецца, і частка ресурсаў сюды ўходзіць. А так менш вузлоў будзе. Для падарожжа. Во, пайшлі. Сцены дапамагаюць, цудоўна, 56 тысяч накопім, і тады палепшым сабе яшчэ ўсе гарматы. Во, раздзялілі ў выніку гэты ланцужок, ён стаў прасцей. Не настолькі нагружаецца. Колькі там, давай ужо. Можна... Я забываюся паскараць. Тут я не вельмі... Дарэчы, тут былі скароты для клавіатуры. Мне бы хуткасць кантраляваць. Fast forward. А, Q, зразумеў. Во. Усё. Высокая хуткасць на Q. Так, усе гарматы палепшыць? Ёсць. Гарматы ўсе палепшаны да чырвонага статуса, гэта у нас 6 ўзровень. Можна яшчэ вышэй забрацца, але пакуль неабходнасці нават няма.
І было б добра маланкі ўсе палепшыць, якія 64 тысячы нам абыдуцца. Маланкі я палепшаць зараз не буду дорага. Дорага іх не шмат, насамрэч. Пакуль мы тут тупім, давайте-ка яшчэ вось гэта зробім. І эфектыўнасць фабрык. Вось такім чынам. Я думаю, ігнараваць транспартёры для зомбі можа і нармальна. Здароўе будынкаў 6% можна будзе разагнаць, альбо здароўе сцен. Здароўе сцен, мне падаецца, трэба. Вось гэта па 4% і яно ў выніку разгоніць усё. Як тут справы? Мы 27 дзён баронімся, у прынцыпе, ўсё ў парадку. Наша база 7-го ўзроўня, мы пакуль не дабраліся да шчытоў, і гэта, я так разумею, апошняя тэхналогія, далей ужо толькі прыдумвае, як больш эфектыўна гэта ўсё аптымізаваць. Вось. Шчыты на сцены было бы файна, конечно, наляпіць, таму што ворагі некаторыя нармальна так насядаюць на сцены. Пачынаецца ноч. З усіх бакоў. У прынцыпе, павінна быць нармальна. З тым, што мы палепшылі зараз сцены і увогуле вежы, павінна быць нескладана. Так, я думаю, мы спакойна 400 тысяч наберем. На наступны ўзровень базы. Цудоўна. Чакаем. Насамрэч, просто чакаем, тут няма чаго рабіць больш. Чаму мяне так гэтых самых ядзер не хапае? Не, нормально. Гэта атрымліваецца за ноч яны выкарысталі толькі чацвёртую частку запасу і потым за дзень спакойна сабе набіраюць поўны, так? Мне падаецца, падаецца, я падманываю сам сабе. Так, усе гэтыя робім... Магу яшчэ адну дадаткова пабудаваць. Вось так зрабіць. Вось так зробім. Няхай будуць палепшаны і яшчэ іх больш будзе. Не хапае жалеза. Адразу палепшым гэта. І можна, у прынцыпе, павялічыць здабычу. Так. Каб мы забылі ўжо пра жалеза назаўсёды. Ладно, не назаўсёды, на пэўны час. Это даволі танна. Тесла ўжо адчыніў? Так, ёсць. Усе пабудаваныя, якія ёсць. Вось яны расстаўлены ў мяне, трошкі па перыметру. Дрэва не хапае. Так, пачакайце-ка. Дрэва не хапае. Для гэтага мне лепей апрацоўку ўсё яшчэ адну паставіць. Да рэчы, на дрэва мне варта было бы... Давайте зробім... Так. Так. І вось так. Тут я яшчэ вось так зраблю. Вось так. Крыху. І транспартыроўшчык адзін бахнуў. Літаральна дзе-небудзь вось так. Не, яно павінна дацягнуцца і так. Нармальна, ўсё дацягваецца. Здабычу дрэва зробім тут. Вось так. Усё, гэта павінна і дадаць мне яшчэ трошкі буст па стрэлах. Вось так. І разбяромся зараз са сталью. Ёсць. Ну, цудоўна. Разабраліся. Мы трохі буснулі сабе здабычу стрэл. Ну, трохі нармальна так буснулі. У нас са стрэламі праблем не будзе. З гарматамі таксама набоі будзе хапаць. Добра, паскараем. У прынцыпе. Так, гэтую ноч я просто буду... Сцены я хацеў палепшыць, так? Вось так. Няхай сцены будуць мець больш здароўя. Бо зараз босс будзе, і боссы трошкі накідывалі дагэтуль, зараз павінна быць у парадку.
Сцены нормально трымаюцца, акрамя вось гэтай сцяны, вось тут. Конкретно. Я, может быть, ведаеце, якую я хітрык зраблю яшчэ? Вось просто дадам яшчэ один блочок сцяны сюды. Ён не на халеру, ён літаральна, каб туды фокусировали атаку. Добра, амаль наступны ўзровень базы. І босс будзе ў гэтую ноч. Адзінае, што гэты дзень самы кароткі. Перад боссам заўсёды карацей дні, я так разумею. Наколькі я разумею, я, дарэчы, не ўпэўнены зараз. Можа быць, у мяне проста пакрыху з цягам часу пакрыху дні зніжаліся. Альбо на гэтай складанасці дні карацей. Так, ёсць 400 000. Фіолетавы у нас стаў. Прыгожанька там база свеціцца. Зараз мы возьмем сабе яшчэ руднікоў паставім. Крышталікавых. Ёсць. З крышталікамі разабраліся? Вось. Яшчэ буст па колькасці крышталёў. Паляцелі яны на базу. 7500 мне патрэбна, каб палепшыць яшчэ вось гэту групоўку. Вось. Іх можна падвесці ўсіх яшчэ вышэй, але я думаю перажыць спачатку гэтых сама атаку босса і там паглядзець ужо. І варта было бы ўжо гэтая тут лінія даволі, ну, транспартёр гэта даволі нагружаны, можа быць варта яго палепшыць. Дарэчы, колькі ўся транспартная сетка будзе? 70 000 нам выйдзецца ўся транспартная сетка палепшаная. І босс будзе атакаваць злева зверху, што, дарэчы, не вельмі файна. Таму што гэта самае слабае месца ў нас зараз. Зараз хуценька паспрабую стрэлы яшчэ палепшыць. Вежы. Так, ён тут, мне падаецца, праб'ецца. Ведаеце што? Зробім яшчэ сцены. Вось так. Зрабілі для яго пастку яшчэ. Яшчэ выйграем часу трошки. Блин, самую слабую кропку ударыў, рэальна. Ён прабіўся скрозь нават дадатковыя сцены, і тут толькі помер. Уф. Так, ладно. Давайте вяртаць сабе. Ну, ноч яшчэ не скончылася. Давайте пакрыху сабе паляпшаць, назад ставіць усе гэтыя штукі. Так, паставлю літаральна тое, што ў мяне было. Такім жа самым чынам і нават сцяну гэтую пакінуў. Ёсць. Добра. Я тут выпадкова Тесла ўсе палепшыў. Упс. Я зразумеў, што я змагу кантраляваць. Я эксперыментаваў трошкі з кіраваннем шыі ламіўся ў мяне заўсёды напрамую. То бок ён ніколі не гэта сама не абыходзіў. Шыю мяне заўсёды біўся ў сцяну. Нават калі паблізу ёсць па тыпу абыход. Таму я падумаў, што немагчыма кантраляваць напрамак ворага. Вось такая штука. Рэклама. Таму такая тактыка не працуе, то бок увахода як бы не будзе. Ну, яны ўсё роўна будуць напрамую лупіць, якая самая бліжэйшая кропка, дзе можна прабіцца, не абыходзячы нічога. Ну, як мінімум тое, што мой эксперымент паказаў. Я, можа быць, недастаткова, можа там я неяк не закрануў чуллівыя кропкі штучнага інтэлекту ў гульні, каб ён зразумеў, што я жадаю. Там, дзе слабая кропка, яны заўсёды знясуць сцяну. Не мае сэнсу місці, я цябе не разумею тады. Тыпу, уваход на базе, калі я зраблю, яны не пайдуць ва ўваход, яны будуць біць сцяну, яны праігнаруюць уваход.
Так, добра, я пакуль трындзеў, я нешта згубіўся. Што я рабіў? Я жадаў палепшыць усе руднікі, мне патрэбна больш выраба гэтых самых крышталікаў. Крышталікі заўсёды добра, і на гэтым наша эканоміка трымаецца, так што крышталікі ў першую чаргу. І гэта падвысіць выраб усяго, так? Далей, нам трэба бы абарону падвысіць. Пакуль слабае месца вось гэтае. Пытанне, як я палепшыць, таму што сюды пашырацца я не вельмі жадаю нават. Ну, яно як ёсць, мне, в прынцыпе, задавальняе. Мне не падабаецца, што я не магу паставіць яшчэ больш сцен. Добра было бы, канешне, просто накапіць зараз, скокнуць адразу да наступнага ўзроўня. Блін, мне два... Так, мне спатрэбіцца наступны ўзровень базы, каб шчыты адчыніць. Мне шчыты патрэбны, шчыра. Вось што мне патрэбна дакладна, гэта шчыты. Вось, яны дакладна ўзмацняюць усё, і можна перыметр увесь перабудоўваць, таму што ён пабудаваны не з разлікам на тое, што ў мяне шчыты нейкія будуць. Так, здабыча. Так, давайте вось сюды пойдзем. Трошки больш здабычы. На яшчэ на 8%. Таму што, я так разумею, гэта ўплывае і... Так, гэта на крышталікі таксама ўплывае. А крышталікі гэта асноўнае, што ўвогуле вузкае месца. По типу уваход, сэнс не уваход, а слабая кропка, типу выступ. Глядзі, калі я тебе тады правильно зразумеў, шишка атакуе бліжэйшую кропку, так. І тады мне мае сэнс мець не, ну, по типу мець кропку, вось такую сцяну. Типу вось месца, дзе яны атакуюць, вось такую дадатковую сцяну, у якую яны будуць біць. Яны яе будуць знішчаць. Але яна самая ўзмацнёная будзе, типу. Вось так вось, напрыклад, зрабіць яшчэ, нават дзве. Праблема якая проста? Ну, маё меркаванне яшчэ. Калі ворагу даць на выбар некалькі сцен атакаваць, то гэта лепей, таму што яны пашкоджанні размяркоўваюць свае. Калі там уваход, то і перабудоўваць нічога не трэба. Дык, я кажу, яны ігнаруюць уваходы. Ну, типу, яны упіраюцца. То бок, калі я пастаўлю, тут прыбяру вось гэтыя дзве кропкі, вось у меня заўсёды, напрыклад, давай, напрыклад, зраблю. Я бяру і прыбіраю поўнасцю, тут раблю уваход. Яны праходзяць тут і зносяць мне базу. У чым моя стратэгія? Калі у іх перад іх шляхам будзе сцяна, а паблізу уваход, абыходзіць яны не будуць. Я не прымушу іх ісці даўжэй, каб знесці іх. То бок, у выніку гэта ўсё роўна марнаванне часу, альбо я неяк не разумею твою схему. Ось, я зараз прадэманструю. Ну іх заб'юць просто раней, чым гэта адбудзецца. Просто гэта моя смерць. Ну, вось такая канструкцыя. Яны просто пайдуць на базу далей, і ўсё. І будуць зносіць ужо замест сцены, якія маюць шмат здароўя, будуць наносіць пашкоджанне базе. Вось. Сцяна каштуе адносна мала. Ну, не вельмі сур'ёзна. Выступ на базе мае сэнс, таму што тады яны атакуюць слабую кропку адну, якая выносіцца, так, яе патрэбна перабудоўваць. Але яны канцэнтруюцца не там, дзе яны рэальна нанесуць пашкоджанне. Па сутнасці, двухслойная сцяна, ну, калі так казаць. Альбо не абавязкова двухслойная, а проста па тыпу адзін слой сцяны і дадатковыя кропкі, вось як тут прабіваюць. Вось такая штука, такі выступ, за які яны будуць зашапляцца, яны будуць атакаваць гэты выступ. Было бы добра, канешне, бачыць, дзе было пашкоджанне ў папярэднюю ноч, каб я дакладна гэта ведаў. Ну вось, такой стратэгіі. Ну, гэта карыстацца, калі слабасць у шыі. Так, ладно. Набоі хапае, мне падаецца, гэта ўвогуле не праблема. Мне бы ўвогуле можна накапіць, сядзець і капіць у бліжэйшы час мільён свой. Я буду сядзець мільён капіць, ведаеце што? Просто абараніцца і мільён капіць. Дарэчы, здабыча. Калі яна падвышаецца? Гэта сховішча у гэтых самых, добра. О, я вот сюды пайду. Я 7 пунктаў бліжэйшых выкарыстаю сюды, і адначасова падвышу яшчэ на 12 пунктаў скокнем па колькасці здабычы. Эканоміка ў першую чаргу. Схема пра не перабудоўваць сцяну там, таму што раз'юшвае. Зразумеў. Ну, тады для такога падыходзіць, наадварот, даваць ім некалькі кропак, дзе атакаваць. Проста яны не даволі тупаватыя, можна пабачыць, так?
А яны атакуюць одну кропку, яны не размяркоўваюць. Яны з-за таго, што зомбі адзін аднаму не перашкаджаюць у клетцы, то бок яны не могуць, яны не размяркуюцца, не будуць атакаваць бліжэйшыя, яны атакуюць, б'юць у одну кропку проста. То насамрэч выступы, хоць іх патрэбна перабудоўваць, можна, дарэчы, проста ў гэты выступы больш за ўсё ўкідваць рэсурсаў. Вось зараз, дарэчы, вось тут цікавая штука атрымалася, так? Была одна кропка, яна слабая, так? Я дадаў, дарэчы, я магу яшчэ тут сцены даваць? Я яшчэ тут сцены магу дадаць. Была одна кропка, яе разнеслі, босс разнёс, так? Зараз тут дзве кропкі, у выніку тут двухслойная сцяна, і ворагі размяркоўваюцца не біць у одну кропку, а яны б'юць зараз у дзве кропкі, якія ў выніку большы запас здароўя маюць. О, дарэчы, цікавы эфект атрымаўся, вось тут таксама. Б'ецца не ў гэтую кропку ўсё, а яшчэ на вось гэтую зачапіўся. Адзін з ворагаў зачапіўся на выступ. Цікавы эфект атрымаўся. Не той, які я разлічваў. Я думаў, што яны упруцца вось у гэтую. Трэба зразумець, як яны працуюць. А мы на лёгкім узроўні, мы на сярэднім. Просто чым далей, тым горш, і яно як бы ускладняецца. Вось гэтай кропцы шмат дастаецца. Можна зноў жа размеркаваць. Але гэта кропка насамрэч не вельмі карысная. Вось тут яна не вельмі карысная. Я думаю, нават больш карысці было бы мець не яе, а вось так, тыпу выступ тут і адзін цэнтральны праход. Вось так. Вось такая штука. Частка ворагаў зачэпіцца за гэтую, частка ворагаў за гэтую, і частка пройдзе праз цэнтр. Вось такая стратэгія. На Archmage Rises атрымліваецца 1000. Ну, атрымліваем 1000. Дзякуй вялікі. Наконт размовы, дарэчы, наконт шмат аккаунтаў у аднаго чалавека. Я што падумаў? Ведаеце, у гэтага ёсць ёсць, карацей, нават з некалькімі аккаунтамі, я зразумеў, што ёсць нюансы. Ну, тыпу, ёсць нюанс адзін. Адна з самых вялікіх штук, за які вы прыбываеце па балах, это вось, вяртаючыся да размовы, я проста ўсю дарогу думаю наконт гэтага. Вось, што для тых, хто зараз не ведае зараз пра што размова, сёння такое выкрылася, што адзін чалавек выкарыстоўваў шмат аккаунтаў, тыпу, для таго, каб галасаваць за гульні, і гэта паказала слабасць сістэмы. То бок, па сутнасці, праблема недахоп сістэмы, скажем так. Як бы мой касяк, але я не ўпэўнены, што ў мяне ёсць рэсурсы, каб гэта выправіць нават. І праблема скрываецца ў тым, што адзін чалавек атрымлівае больш пунктаў для сябе, для свайго выкарыстання, чым як бы астатнія. Гэта несправядліва. Гэта не вельмі добра і не файна. Вось, не тое, як задумвалася сістэма, скажем так. Вось. Выхадаў з гэтага пакуль я не бачу і не магу прыдумаць, але задумваючыся над проста эканомікай усяго гэтага, то я ведаю дакладна, гэта тое, што адзін чалавек, пакуль ён глядзіць стрым, вы атрымліваеце даволі шмат з вось гэтых знізу з'яўляецца па чатам, з'яўляюцца якраз такі куфары, так? Большая частка, насамрэч, пунктаў вы атрымліваеце якраз такі з гэтага. Вось, з гэтых куфараў. То бок актыўна глядзець стрым, гэта больш пунктаў, чым у чалавека, які пасіўна глядзіць з 3 аккаунтаў нават. Патрэбна 5 аккаунтаў, каб генераваць пасіўна столькі, колькі вы генеруеце з куфараў. Вось такая штука. Па-мойму, я зараз не памятаю матэматыку там. Вось. То бок тэарэтычна адзін чалавек з вялікай колькасцю аккаунтаў павінен актыўна пераключацца паміж аккаунтамі рэгулярна, каб накапіць такую ж колькасць пунктаў, як адзін чалавек толькі. Я вось думаю, это там, дзе голасам каставаць трэба? Не, гэта не тая метаігорый. Archmage Rises гэта аўтаматычна згенераваны прыгода ў сусвеце. То бок яна ў асноўным пакладаецца на генерацыю як бы усяго, але гэта глыбокі сусвет з глыбокімі здольнасцямі. На куфар клікнуць аўтаматычна можна. Гэта патрэбна бота пісаць. Тыпу, ад бота я ніяк не абаранюся ўжо. Я кажу пра чалавека. Кшталту актыўнасць у чаце? Не, вось гэта па тыпу, калі у вас пад чатам, там, дзе знаходзяцца дайсы, часу з'яўляецца кнопка куфар. Вось, калі вы націскаеце, вы атрымліваеце сабе бонусныя балы. Калі вы не націскаеце, то яна знікае. Як бы вы не атрымліваеце, вы павінны забіраць яе час ад часу. Ось. Не патрэбна ботаў ніякіх, усё прасцей.
Подзяліся, калі ласка. На мільён мы амаль накапілі. Блін, прабіваюцца ж нормально так. Бачыце? Ай-яй-яй, гарматы слабенькія. Гарматы гэта амаль фігня. Ну, не падабаецца. Прабіліся. Тут Тесла нават будзе патрэбна, каб гэтую праблему выправіць. На Гнастик Дизі адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі. Ці не лічыцца гэта накруткай стрымеру фаловераў праглядаў? Ну, не ведаю. Тыпу, штука ў тым, што, ну, праблема ў гэтым выключна такая, блін, я падчас паузы не магу такога рабіць. Вось, праблема выключна толькі лагістычная ў маім сэнсе. У сэнсе, блін, я, выбачце, зараз думка. Хваля ўжо пройдзе, я спакойна паразважаю. Дык вось, праблема толькі для мяне ў тым, што я трымаюся таго ж, каб у мяне былі жывыя гледачы, і каб вам было цікава актыўна глядзець. Ну, тыпу, каб вы ўдзельнічалі ў тым, што адбываецца на стрыме. Вось, гэта моя зацікаўленасць. І тут выключна мне пофіг на тое, што пра гэта думае Twitch. Мне не падабаецца тое, што гэта атрымліваецца як бы ёсць мёртвыя душы, ведаеце. І я маё меркаванне, што лепей мяне будзе глядзець, ну, па тыпу, калі я бачыў лічбачку, што мяне глядзіць там 20-30 чалавек, так? Мне прыемней ведаць, што гэта рэальныя 20-30 чалавек. Ну, значна прыемней. Гэта людзі, якім цікава. Вось такая штука. Твоя 100 можна не агучваць. Я пачынаю чытаць, я бачу паведамленне, я чытаю, я не думаю. Ачыняеш стрым, ачыняеш DevTools, это інтэрвал CSS селектора, плюс клік і ўсё. Ну, окей. Ну, гэта ж па сутнасці бот. Ну, пусть і простенькі. А улетку статыстыка і так ніжэйшая. Так, ну, дарэчы, хто не заўважыў, улетку звычайна менш гледачоў. Гэта, ну, па тыпу нармальна. Я бачыў, гэта ва ўсіх стрымераў падае кожнае. Ужо атрымліваецца другое альбо трэцяе лета назіраю, і яно проста падае. Ну, у беларускіх стрымераў. Я не ведаю, як. Я думаю, у замежных складаней ацаніць, таму што поток людзей больш. Таму гэтае падзенне не так заўважна. Так. Дарэчы, зараз гуляюць людзі, я магу пабачыць спіс людзей, якія зараз гуляюць, я на 34-м дні, і гэта другое месца. А на першым месцы зараз чалавек 133 дзень зараз гуляе. Нам да мільёна трэба дабрацца, каб палепшыць базу. Дарэчы, а вось гэтае што ў нас? Ага, зразумеў, а гэта ў нас проста падкрэслівае. А яно паказвае, наколькі яна нагружаная? Я так разумею, нагружанасць таксама. Так, я так разумею, чым святлей, тым больш нагружаная гэтая сістэма. Так. Па выглядзе. Альбо як мінімум колькі шляхоў патрэбна, ну, ёй. На OpenCTD яшчэ 100, дзякуй вялікі. Бот, гэта опять артку JavaScript. Мой бот таксама першы быў вельмі просты. Ну, тыпу, які ўвогуле ўсё галасаванне кантраляваў. Ён быў па тыпу радкоў 20. Можа 30. Гэта ж не паказнік. Гэта ўсё роўно бот. Так. Ось тут пробіваються. Не проб'ються, але пробіваються. Так, ось так поставимо спеціальний виступ. Нехай його б'ють у першу чергу. І я ще одну Теслу тут поставлю. Яны, я так разумею, абіраюць самы бліжэйшы кароткі шлях да базы. Дзякуючы гэтай самай, ну, асяроддзю, яны ў выніку трошкі змяняюць свой шлях. Я пакрыху спрабую зразумець, у чым логіка шыі.
О, до речі, тут нормально так пробілі. Усё яшчэ не чапляюцца за края, там я толькі бачу аднаго пашкоджання, крыху зусім. Незначнае. Ну ладно, у нас амаль мільён. Амаль мільён 10, мільён 100 тысяч мне патрэбна больш. Ох, блин, я магу будаваць гарматы, яшчэ 5 штук. А мне насамрэч яны не патрэбныя, яны слабенькія. Давайте лепей я яшчэ Теслу паставлю. Ёсць. Я думаю, твічу збольшага пофіг, пакуль гэта не 1000 праглядаў, ці калі нешта пагражае іхнім грошам, кшталту забароненага контенту. Я таксама думаю, і таму мне інструментаў ніякіх няма. Але з іншага боку, я карыстаюся баламі не так, як Twitch, скажем так, разлічваў вельмі. Вось. Ну, типу, я скидываю баллы, ну, экономика, глядите, якая по типу базовая экономика гэтых баллаў у пунктаў увогуле ва ўсіх, скажем так, стрымераў, гэта, ну, по замаўчанню тое, што з, напрыклад, з эмоткамі вам даецца магчымасць карыстацца, гэта адзін чалавек на свой аккаунт атрымлівае нейкі бонус, сабе бонус нейкі, альбо нейкую взаимодзейнічае са стрымом і робіць штосьці са стрымом, як ён жадае, так? Вось. Я жа раблю месца, дзе скидываецца шмат пунктаў у одно месца, тыпу ад шмат якой колькасці людзей. Можа праблема ў гэтым. Ну, я па тыпу ўжо змяняю трохі па тыпу кірунак гэтай потока гэтых пунктаў. Вось такая штука. Думаю, гэта праблема. Тыпу я ўвогуле ўжо выходжу за рамкі таго, пра што гэтая штука. Не спрабаваў сцяну дзесьці обак, напрыклад, на 10% координатах паглядзець, што шый будзе рабіць, можа пратэсціць. Давай. Ты прапануеш літаральна ў куце дзесьці паставіць? Вось тут, напрыклад. Вось тут, напрыклад. Такая ідэя? Давай паспрабуем. Я поставлю тут кропку у 4 пунктаў, вось так вось. І я іх палепшу да таго ж узроўня, як і мая. Паглядзім, што будзе. Хутчэй за ўсё яны атакуюць. Калі яна будзе на шляху, яны атакуюць. Вось. Таму што па выглядзе яны проста абіраюць бліжэйшы шлях да базы. І калі на пуці гэтага шляха хоць штосьці ёсць, яны удараюцца аб гэта і спрабуюць прабіць. Ты ж думаеш, што мы выходзім на стрым з ПВШ... На стрым... Пачакай, што мы выходзім на стрым з павяшчэння і тэкст. Можа быць. Ну, я падаецца, зразумеў пра што ты, але лепей удакладней. Тыпу, тое, што вы... Не, я разумею, што вы проста адпраўляеце па тыпу тэкст нейкі і апавяшчэнне нейкае ў чат, напрыклад. Ну што, шмат хто так робіць з фільмамі, замаўляе прагляд фільма на стрым. Ну так, проста гэта як бы ёсць, і... Тут просто розніца ў тым, што я не разова гэта раблю, то вы павінна, каб хтосьці накапіў мільён, там, ведаеце, адзін чалавек. Не, яно працуе такім чынам, што... Так, дарэчы, там... Гэта іх проста праігнаравалі, то бок яны не стаялі на шляху. О, вітаю, вітаю, дзед Максим. Вышэй і правей, ці пойдзе ён улева. Давай мы возьмем, вось бяром літаральна... Ну, тут мелкія бягуць. Вышэй і ўлева. Тыпу, я не разумею. Ну, мне альбо дакладныя каардынаты патрэбна, альбо ты прапануеш на іх шляху паставіць, так? Вось. Наконт вывода на стрым, так, яно хутчэй за ўсё... У нас нейкія... Дзіўная у нас карцей. Геймпад у нас атрымаўся. Калі не нешта іншае. У нас база геймпад. Так. Шостую цывілізацыю яшчэ 100, дзякуй вялікі. Я думаю так, па сутнасці твічу як бы пофіг. Ну, а фішка твіча так і працуе, што ёй адпраўляецца проста тэкст і, ну, па тыпу інфармацыя просто чалавек узяў узнагароду і дадатковы нейкі тэкст. Я ўжо ботам забіраю з гэтай узнагароды, потому што твіч яшчэ дзеліцца інфармацыяй па ўзнагародзе,
І я магу гэта куды-небудзь перанакіроўваць. Я перанакіроўваю гэта ў бота, які у мяне на кампе знаходзіцца. Угу. Трэба просто паглядзець, што будзе рабіць зомбі, які з'явіцца правей і вышэй. Дык тут з'яўляўся вось тут зомбі, і ён абышоў яго просто. Давай яшчэ адзін пабудуем. Я вось такую штуку пабудую. Так. Вось так. І паглядзім. Вернемся да пазней у рэкламу. Вітаю, дзед Максим, вітаю усіх рэйдераў. У нас тут сидзім у Tower Defense, зганяем. Баронім базу. О, мы шчыты адчынілі. А шчыты можна просто дастаўляць, так? Што ім патрэбна? Ага, з урана робяцца шчыты. Зразумеў. Давайте. Зараз нам раптоўна не будзе хапаць урана, просто жорстка. Дзе-небудзь яшчэ вось у мяне месца урана. Я спецыяльна будаваўся, каб у мяне урана хапала. Это вельмі моцная здольнасць, таму што блакуе одну атаку ад ворага. Поўнасцю, неважна, якая она моцная. Ладно, давайте. Фабрика шчытоў. Так, яны... Вось, фабрика шчытоў яшчэ. І яшчэ одна вось тут будзе. О, яны дарагія, блін, гэтыя фабрыкі. Аж мурэць. Мне было бы файна усю базу бы перабудаваць за гэтых шчытоў. Але ладно. Урана з запасам зараз будзе. Мне чамусьці спачатку падалося, што гэта накшталт сэтлерасаў. Гэта насамрэч гэта самы увесь ну, гэта Tower Defense, самы звычайны. Пры гэтым тут ёсць ланцужкі вырабу. І механіка даволі простая у сэнсе таго, што тут не складана як у факторыю. Тут усяго вось набор будынкаў, усіх якія ёсць, вось яны ўнізе знаходзяцца. І у прынцыпе ўсё. На гэтым як бы механіка скончваецца гульні. Мы абаронімся дзень мы адбудоўваемся, ноч мы баронімся па сутнасці ад атрадаў зомбі, якія на нас набягаюць. Вось прыкладна ўвесь наш расклад. Так, маланак у нас. Мне падаецца, у нас на маланкі не хапае. Можна яшчэ, калі ласка, вось так. Адну. Нам не хапае энергія, каб маланкам хапала ўсяго. Вось так. Вообще яшчэ піша, што тыпу не хапае, але насамрэч хапае. Павінна хапаць. Шчыты палепшыць. Блін, шчыты дарагія. Я бы ў першую чаргу, можа, паляпшаў бы зараз... я пра руднікі забыўся ўвогуле. Давайте усе руднікі паляпшаем. І мы можам яшчэ панаставіць новых. Блін, іх 8 новых. Не халера, я павінен пашырыць зараз базу, каб усё ўмясціць гэта. Давайте руднікі. Не хапіла. Shift-клік. Ну, каб хутка будаваць так. Дарэчы, сцяна. Вось, сцяна заблакавала вось гэтым, які адрэспіліся. Пры гэтым яны ігнаруюць абсалютна сцяна, якая побак. То бок, іх шыі максімальна проста. Яны проста малююць сабе поўны шлях да... Самы кароткі шлях да маёй базы, да вось гэтай цэнтральнай кропкі. І па яму спрабуюць прайсці. То бок, яны заўсёды будуць біць прадказальна ў адну і тую ж кропку. Далей пытанне, як гэта эксплуатировать. Наконт эксплуатацыі вось гэта пакуль працуе. Размеркаванне тыпу на дзве. Давайце мне дзве кропкі куды біць. Вось, але, на жаль, гэта не заўсёды працуе. Давайте шчыты сюды даставім. І ў ідэале шчыты вось сюды. Вось так зробім. Шчыты даволі павольна нам вяртаюцца, гэтыя атрымліваем іх. Давайте вось сюды яшчэ транспартны вузел. І я бы адзін занёс вось сюды. Ён не дацягваецца тады. Ён хутчэй за ўсё не дацягнецца, так? Так, ён не дацягнецца.
Давайте сюды один і вось туды закінуць. Спецыяльна закінуць, каб шчыты пайшлі туды. Так, шчыты ёсць? Файна. Нават сюды ён пойдзе. Шчытоў не хапаць будзе, я так разумею. Таму што выраб шчытоў даволі абмежаваны. Так-то. Так, тут урана. Што у нас жоўтенькае вываливаецца? Жоўтенькае гэта ў нас дрэва, зразумеў. Ну, яго трошки перабор. Па выглядзе, у нас, у прынцыпе... А, вось гэты каштарик яшчэ палепшыць. Ёсць, усё. З каштарямі разабраліся. Адзінае, што ў мяне добра было бы... Прабілі сцяну. Я нават не заўважыў. Наступны ўзровень сцяны... Давайте усю сцяну нахрен. Ось так. Зялёненькая будзе. По ўсяму перыметру. Таму што прабівацца ўжо пачынаюць. Непрыемна. І я яшчэ адзін. Трэба перабудоўваць... Насамрэч, трэба перабудоўваць базу, каб мы улічвалі, што нам патрэбна зараз шчыты транспартаваць. Это зусім іншае. Транспартны вузлы можна звонку будаваць толькі калі у цябе ёсць скіл на гэта. Таму што інакш яны будуць атакаваць гэтыя вузлы. Я, дарэчы, яго мог бы ўзяць, калі жадаў бы. А чаму я не магу? Каб узяць вось гэту штуку, мне патрэбна абысці з іншага боку. Мне патрэбна з двух бакоў абысці. Не ведаў. Пытанне. Вось гэта цікавая здабыча. 20 за 25 пунктаў вельмі далёка. Давайте вось адсюль прыйдзем усё ж такі. Ладно, халяра з ім. Я думаю, што я значна раней гэтую ўзнагароду возьму. Я не зразумеў, чаму яна была не адчынена. У нас зараз здабыча падвысіцца. Больш рэсурсаў. Вузлы, карацей, толькі са скілом. Таму што інакш ворагі іх не ігнаруюць, і яны, карацей, прабіваюцца проста да нас. Так, здабыча павінна была вырасці паўсюль. Нягледзячы на тое, што у нас зараз не хапае 4 руднікоў, мы можам яшчэ крышталікі дзе-небудзь зачапіць. На жаль, яны ўсе далёка. Вось гэта незручна, там яго будзе незручна бараніць. Вось гэты блок бы ўзяць, але мы на самым краю мапы. Вось самае паршывае ў гэтай сітуацыі, што мы на самым краю мапы. Люцик прачнуўся. Што такое? Што здарылася? Каток. Добрай раніцы. Файна было бы, канешне, увогуле пераехаць. Ну, на жаль, мы пераехаць не можам. Мы ж не можам пераехаць, правильно? Такой магчымасці няма. То бок, як паставіў, так паставіў. Неудала. Я бы лепей у цэнтры дзе-небудзь паставіў базу. Ну, я зараз разумею свой пракол. Дзе-небудзь вялікі кластер вось тут вось я бы хутчэй за ўсё паставіў. Вось у гэтым месцы. Шмат крышталікаў. Это ж самы пачатак гульні. Ну, камон. Як ёсць. Так, яны там зараз яшчэ набліжаюцца. У нас ёсць зараз тэхналогія шчытоў, і гэта вельмі спрашчае жыццё нам. Блін, Тэсла эфектыўная. Капец. Трэба яшчэ іх расставіць. У кропках, дзе яны ў асноўным нас б'юць. Вось сюды Тэслу куды-небудзь яшчэ дадаткова. Вось сюды можа быць. Вось так мы паставім Тэслу яшчэ дадаткова. Давайте і тут фабрыку яшчэ. Няхай будзе. Урана. Электрычнасці, калі дакладна. Фабрыка электрычнасці, ведаеце? Называецца такая. Тут яны ўвогуле не атакуюць, каб вы зразумелі. Просто нічога, ніякай атакі. Дзе-небудзь хоць прабіваюцца. Вось тут наносяць пашкоджанні. Давайте транспартны вузел сюды паставім. Тут у нас будуць шчыты яшчэ паднятыя. А вось тут балюча. Больш за ўсё пакуль.
Яна і зараз каштуе, калі што не шмат. Яна бясплатная, па-першае, можна заўсёды на York.io зайсці і пагуляць, а у Steam яна каштуе нешта смешнае там. Ну, у Польшы, у самым, дарагім рэгіёне ў сусвеце, каб вы разумелі. Самы дарагі рэгіён у Steam. Яна каштуе 18 злотых, гэта прыкладна $5. Прыкладна. Для Польшчы гэта не... З тым чамусьці вельмі дарагі ў Польшы. Трошкі абсурдна нават дарагі. А, там знижка, со знижкой яшчэ 3 злотых по типу 3, это один меньше, ну, по типу $1, я так разумею, прикладно. 3,59 злотых. Ну, $1 гэта. Я не бачу, куды нам нам по типу, каб пашыраць сваю эканоміку і эфектыўна штосьці рабіць. Нам зняслі сцяну. Вось гэтая шалёная, яны зачапілі гэтую сценку і зняслі яе ўніку. Усё ж такі з'явіліся варыянты. У прынцыпе, гэта як каб расцягнуць гэтую самую хвалю ў часе, такія блокеры даволі неблагая штука. Ну, по типу ставіш один блок сцяны і у правільным месцы. І ты можаш спакойненька заблакаваць сабе падыходы ворагаў і расцягнуць яго ў часе, скажем так. Калі вельмі патрэбна. Так, давайте пашырацца. Пашырацца. Часу-то ўжо. Трэба скончваць, я вам скажу. Таму што трэба шмат яшчэ чаго зрабіць, хацелася б. Вось. А ў мяне ўсё ж такі в отпуск, хацелася б яшчэ паспяваць адпачываць, правильно? Вось. Реклама. Добренька, я тады вас буду перадаваць зараз. Я зараз пагляджу, хто у нас чым займаецца. Ці ёсць у нас хто. Наконт шматлікіх аккаунтаў я яшчэ падумаю. Я пакуль рашэнне нават і блізка не бачу. Гэта новая штука, карацей. Дзякуй вялікі. Насамрэч, дзякуй, што выкрылася. Бо наказваць ніяк не буду, бо гэта праблема сістэмы. І калі ў мяне не будзе ніякага інструмента, як гэта вырашаць, то я ніяк не змагу гэта адсашыць і навошта наказваць тады чалавека. Правильно? То же самое, толькі ў 1000 разоў павольней. Я так скажу, яна даволі павольна і так. Нават з паскарэннем, ну, типу... Просто я размаўляю шмат, і таму мне незручна паскараць гульню. Яна ўсё роўно даволі павольная. Час часу мне вось зараз па типу няма асабіста чаго рабіць. І ў мяне 3 мільёна патрэбна накапіць крышталікаў. Ось. Добренька. Я не бачу нікога зараз на твічы. На жаль. На жаль. Таму я вас на гэтым буду пакідаць. Заўтра мы будзем гуляць у цывілізацыю 4, падаецца, так? Цывілізацыя перамагла. Так, цывілізацыя перамагла. Добра. А чаго паказваць, як сам прызнаўся? Не, тыпу, гэта паказвае, што сістэма неправільна працуе. Не так, як і задумалася. Сістэматычная праблема, скажем так, у нас ёсць. Рашэнне, па якой у мяне пакуль адсутнічае. Дарэчы, мне зараз сцяну прабіць. Я зраблю сцяну пастку тут яшчэ. А, не, вы глядзіце, прабіліся. Не прабіліся, наадварот, абараніліся. У самы апошні момант. Давайте тут дададзім яшчэ. А то што яно тут стаяць будзе? Без абароны, пакуль мяне не будзе. Правильно? Оп, я выпадкова палепшыў усё. Ладно, добренька. Добрага вам дня. Што з готік будзем рабіць? Ну, я ўсё скончываю, але не скончываю стрым. З готікай прапаную пакінуць яе ў спісе, і я разбяруся з віртуалкай. Пакрыху падыходзіць момант, што становіцца відавочна, што мне патрэбна віртуалка, каб запускаць старыя гульні. Таму што праблем кожны раз, калі старая гульня, ну, не кожны раз, ладно. З некаторымі гульнямі ўсё ў парадку, а некаторымі праблем столькі, што я задзёбваюся наладжваць іх. Вось, мне добра было б мець віртуалку альбо некалькі нават. Вось, і падрыхтаваць віртуалку на такі выпадак, і тады, калі готіка трапіць, то я просто, ну, падрыхтую віртуалачку. Так што готіка ў рулетцы перамагаць не будзе, але на першым месцы яна можа перамагчы. Я зраблю яшчэ одну спробу за гэтым нешта зрабіць. Калі спрацую, то спрацую. Можа распіліць паміж Dismantle і Windblown, калі не атрымаецца. Я прапаную ўсё яшчэ паспрабаваць дабіць, там усё ж такі шмат пунктаў, трошкі шкада. Вось, я жадаю яе паспрабаваць усё ж такі. І гульня файная, як бы. Вось, таму я прапаную, калі яна трапіць на першае месца, то я паспрабую тэхнічна з ёй нешта зрабіць. І калі тэхнічна, нават не ведаю, чамусьці віртуалка ў мяне не будзе працаваць, я не ведаю чаму.
Вось, можа складанасці свае ўзнікнуць, то я прапаную просто перанесці як куды-небудзь яшчэ. Вось такая прапанова. Ну, па тыпу перанесці пункты куды-небудзь яшчэ. Шкада за інкагніта сейф не захаваецца, мо раптам працяг будзе. Ну, я скажу, што 3 гадзіны для гэтай гульні, гэта гульня даволі неблагая заліпалка, але тыпу як стрым, я нават не ведаю. Гэта такое, ну, на мяжы, па тыпу. Гэта цікава паспрабаваць, і 3 гадзінкі файныя, па тыпу, дастаткова. Мы адкрылі ўсе здольнасці ў гульне, і па сутнасці я разумею, куды справа ідзе, далей толькі займацца правільнай пабудовай як бы базы, прадумваць яе па-іншаму. І гульня паглыбляецца выключна на стратэгію. Ну вось, а не механікамі. То бок новых механікаў толькі калі ў ворагаў з'явіцца. Ну, максімум. Вось. Ну, добренька. На гэтым вас я пакідаю. Давайте, няхай ноч ужо скончыцца на паскарэнні. І я ўжо літаральна скончыла. Добрага вам дня.